Добрый день, паважаныя сябры. Сёння у нас трагічная дата, якую мы памятаем кожны год, і якую мы адзначалі ў Беларусі кожны год, і, напэўна, будзем адзначаць доўга. Бо 26 красавіка 1986 года адбылася найвялікшая катастрофа 20-го стагоддзя. Гэта выбух на атамнай электрастанцыі ў Чарнобылі. І вось тое, што здарылася, яно моцна паўплывала на наш нацыянальны лёс і ўплывае на сённяшні дзень. Яно паўплывала на здароўе нашай нацыі, на адносіны нашыя, да энергетыкі, да улады і да палітыкі. І вось на гэтых аспектах я і спынюся. Пра Чарнобыль напісана вельмі шмат. І вы, напэўна, шмат ведаеце, спадзяюся. Але я буду расказваць не толькі пра агульнавядомыя факты, а буду расказваць пра тое, што малавядомае і невядома нікому. Таму што я быў у цэнтры падзей, я спатыкаўся з сотнямі, можа, і тысячамі людзей, аб'ездзіў Беларусь, быў у гэтых чарнобыльскіх раёнах і узначальваў пазіцыю Народнага фронта, якая у Верховным Савеце адкрыла праўду пра Чарнобыль і дамаглася заканадаўства па Чарнобылю. Вось пра гэтыя рэчы я раскажу больш падрабязна, але спачатку інфармацыя вядомая. Вядомая інфармацыя для ўступлення ў тэму. Чарнобыльская атамная электрастанцыя была адна з вельмі вялікіх у Савецкім Саюзе. Яна, як звычайна ў Савецкім Саюзе, калі робіцца некае вялікае будаўніцтва, была зроблена авральным чынам. Гэта значыць, камуністы ставілі дату, да якой трэба пабудаваць нейкі аб'ект. Да пленума ЦК КПСС, ці да з'езда, ці якой-небудзь даты. Гэта ў іх была норма. Яны рабілі пяцігодку 3 гады. Ну і вот не паспявалі зрабіць адпаведны тэрмін, і таму рабілі эту станцыю авральна. Гэта адзін аспект, што яна была зроблена недастаткова дасканала. Па-другое, сам гэты рэактар БНК, ён не вельмі быў дасканалы, і трэба адпаведны ўзровень абслугоўвання. Тут я адзначу, што у атамнай энергетыцы, акрамя бяспекі самых рэактараў, ёсць важны аспект чалавечага чынніка. Ён таксама ацэньваецца па адпаведнай шкале. Это значыць, што персанал, які абслугоўвае атамную электрастанцыю, ён павінен быць адпаведным чынам падрыхтаваны, адпаведным чынам надзейны. Бо людзі могуць быць добра падрыхтаваны, але яны ненадзейныя, яны безадказныя, яны не педанты. А там трэба быць педантам. Дык вот, па ўзроўню абслугоўвання, па ўзроўню надзейнасці чалавечага на першым месцы стаяць японцы. Тыя краіны, якія маюць у Паўднёвай Амерыцы, скажам, атамныя электрастанцыі, ведаю, што на нізкім узроўні Бразілія стаіць і гэтак далей. Значыць, чалавечы чыннік ёсць вельмі важны ў атамнай энергетыцы. І вось гэты чалавечы чыннік сыграў рашаючую ролю у выбуху на атамнай электрастанцыі ў Чарнобылі. Узарваўся 4-й энергетычны блок у палавіне 2-й ночы 26 красавіка. Экспертыза, якая была і савецкая, потым міжнародная, у тым ліку МАГАТЭ, вызначылі. І ў адным з пунктаў усюды было памылка абслугоўваючага персанала.
Чым заключалася гэтая памылка? Гэтая памылка заключалася ў тым, што была адключана сістэма абароны рэактара. Пачаліся збоі ў рабоце рэактара. І калі б не адключалі сістэму абароны, яна б сама адключыла рэактар. Но там падумалі, што трэба адключыць сістэму абароны, каб не здарылася нешта горай. І калі адключана была сістэма абароны, рэактар выбухнуў. Значыць, гэта гаворыць аб невысокім узроўні абслугоўваючага персанала, не толькі ў сістэме ведаў, але ў сістэме паводзін, у сістэме ментальным, псіхалагічным. Я для сябе, это моя асабістая думка, я просто думаю, што паколькі там абслугоўвалі таварышы рускія, они просто былі п'яны. І больш нічога, бо інакш зрабіць такі ляпсус было немагчыма. Тым не менш, ён быў зроблены. Это адзін факт. Другі факт, што датычыць савецкіх атамных электрастанцый. Савецкія атамныя электрастанцыі усе знаходзіліся ў сістэме кіраўніцтва КГБ. КГБ кіравала атамнымі электрастанцыямі. Яно адказвала за гэта. І чаму это было? Ну, ясна, чаму это было ў Савецкім Саюзе. Акрамя таго, ёсць яшчэ такі аспект, што у выніку дзеяння электрастанцыі вытвараўся плутоній, які ішоў на будаўніцтва ядзернай зброі. Таму гэта вельмі істотна, што былі зацікаўлены мець такія станцыі, каб атамная зброя таксама рабілася. Скажем, у Менску ёсць атамны рэактар у Соснах. Это навуковы атамны рэактар. Там ліміт, скажем, ліміт такі. Беларусы могуць быць 22%. Это у іх афіцыйна, это секретна, але это афіцыйная установка. Я гэта добра ведаю, таму што шмат маіх знаёмых там працавала, у тым ліку і Карпенка, які быў сакратом парт-арганізацыі на атамным рэактары ў Соснах. Значыць, 22% толькі дапускаліся беларусы. Астатнія павінны былі быць расейцы. Кіравала ўсім ГБ. Ну і кіруе да сённяшняга часу. Это да той карціны, што здарылася з гэтым рэактарам і што было потым. Значыць, калі адбыўся гэты выбух, і зноў жа я пакуль паўтараю тыя звесткі, якія вядомыя, але каб нагадаць, калі здарыўся гэты выбух, то вельмі сітуацыя была цяжкой, бо не ведалі, што рабіць. Быў пажар, кінулі пажарнікаў, 28 чалавек, амаль усе загінулі. Загінула шмат людзей. Там насілі тыя графітавыя стрыжні голымі рукамі. Вельмі была сітуацыя страшная ў гэтым сэнсе. І мушу сказаць, што ўсё ж такі людзі ішлі на ахвяру. Бо некаторыя не разумелі, што з імі будзе, а некаторыя разумелі. Бо там быў такі момент, калі трэба было пад ваду прайсці 2 гадзіны, там было дадзена, каб адключыць пэўную сістэму. Бо калі б яна не была адключана, мог бы ўзарвацца увесь рэактар цалкам. Бо ён узарваўся, але толькі частка ядзернага рэчыва была выкінута ў атмасферу. Канкрэтна 3,5%. 6 там тонн. 192 тонны было ядзернага рэчыва. Выйшло 6. 3,5%. І гэтыя 3,5% адпавядаюць 300 бомбам Хіросімы. І от калі б не было б той ахвяры, калі б людзі ўсё ж такі не ахвяраваліся, і пад вадой это не здарылася, мог бы выбухнуць увесь рэактар, 192 тонны. Можна з упэўненасцю сказаць, што, магчыма, мы як нацыя ўжо, не знаю, можа б нешта і засталося. Таму што это быў бы каласальны выбух,
і каласальнае забруджванне. Тым больш, што тыя радыенукліды, якія ў выніку ядзернай катастрофы на электрастанцыях заходзяць, яны больш паражальныя, яны больш жывучыя, яны вельмі разныя па номенклатуры, значна больш небяспечныя, чым выбух атамнай бомбы. Вот. Ну і вот, адбыўся такі страшны выбух. Ніхто нічога не ведаў, што адбылося. Пайшлі слухі, всякие чуткі, што нешта адбылося. Значыцца, камуністычная партыя ведала ад самого пачатку. І ЦК КПСС, і КПБ, яны ведалі, што адбылося, і ведалі, што рабіць. Тым не менш, быў загад з Масквы і загад ГБ, каб гэта засакрэціць. Каб людзі не ведалі пра гэта. Ну, з чым это было звязана? Это было звязана з тым, што яны баяліся за сваю ўладу. У іх жа ўсё было ідэальна. Камунізм будавалі, яны такія былі мондрыя, разумныя. І тут раптам такі выбух. І каб захаваць свой прэстыж і сваю ўладу, яны пастараліся гэта засакрэціць. І вот радыяцыя распаўсюджвалася, ужо была інфармацыя з Еўропы, са Скандынавіі, што фон радыяцыйны павысіўся. Ішла розныя чуткі, а інфармацыі для народа не было. Я помню тыя дні, бо тое, што мне там удалося даведацца, толькі нейкую частинку, але я уяўляў, што адбываецца. Што адбываецца страшэнная трагедыя. І вось толькі 14 мая выступіў Гарбачоў і сказаў, што адбыліся там непаладкі. Ну, вот такая вот, нічого страшного, але адбылася вот аварія на Чарнобыльскай АЭС. І вот толькі пасля гэтага часу пачалі прымаць нейкія меры. Што было да гэтага? Паўтараю, ЦК КПСС, абкамы, ЦК КПБ ўсё гэта ведалі. І ведалі, што трэба рабіць. Тым не менш, рабілі выгляд, што нічога не адбылося, так сказаць, все хорошо, прекрасная маркіза, і яны рабілі на 1 мая дэманстрацыі дзяцей. Спецыяльна ў Гомель звозілі дзяцей з усіх раёнаў, рабілі грандыёзную дэманстрацыю. І паўтараю, яны ведалі, што рабілі. Это просто каб паказаць, што у нас усё ў парадку, як кажуць, КПСС не памыляецца. І цяпер патлумачу, у чым сутнасць. Самыя элементаў было шмат. Найбольш лятучыя элементы, найбольш шматлікія, это йод-131, изотопы йода-131, потым 134 цезій і 137 цезій. Это найбольш лёгкія элементы, іх было найболей. І таксама, яшчэ таксама стронцый 90, але ён больш цяжкі элемент. Таксама плутоній, і іншыя элементы больш цяжкія, якія сядалі недзе ў межах 100 кілометраў. Дык вот, йод, самы шматлікі изотоп, ён быў найбольш небяспечны. Ён лёгкі, разносіўся практычна па ўсёй Беларусі. І ў гэты час трэба было сядзець дома, трэба было не выпускаць дзяцей, трэба было не выходзіць на сонца, таму што паўраспад гэтага элемента 8 дзён. Значыць, хаця б месяц прабыць, і ўжо лягчэй было б. Не гледзячы на гэта, яны, каб паказаць, дзяцей вывелі на дэманстрацыі. І яны ўсе атрымалі йодны удар. Все, я вам растлумачу, мы это добра ведаем, бо мы гэтымі ўсімі дзецьмі займаліся. Фронт арганізаваў арганізацыі, выратаванне дзяцей, вывозіў за мяжу, все займаўся фронт. І мы это добра ведаем. Дык вот, такая была у іх палітыка па ўсёй Беларусі. І толькі ўжо пасля, калі ўжо там выступіў Гарбачоў, пачалі адсяленне з 30-кіламетровай зоны. Бо па закону аб станцыях электрычных зона 30 кілометраў павінна быць адселена. Вот эту зону пачалі адсяляць. Адбывалася так,
што першым чынам значыць, быдва, там кароў, усё, ну это правильно. Это правильно, іх пакінуць нельга. Першым чынам это могуць зрабіць толькі людзі. Потым вывозілі людзей, прытым вывозілі так. З сабой бралі толькі дакументы. І ў Чарнобылі, можа, хто быў у чарнобыльскай зоне, бачыў хаты, пазарастаныя травой, там усё, там на стале талерачкі, ўсё як было, там кафей, ўсё кніжачкі ляжаць, ўсё буквары. Людзі як былі, так і ўсё кінулі, паехалі. Вот. І я раскажу, я спатыкаўся з гэтымі людзьмі і раскажу пра іх лёс. Так вот, это было першае высяленне з 30-кіламетровай зоны. На гэтым абмежаваліся. Все, закон выканалі в 30-кіламетровую зону. Вывезлі, і то не ўсе выехалі. А астатняя радыяцыя, якая была распаўсюджана на фактычна 20% беларускай тэрыторыі, не была шкодная для пражывання. Яна была заражана. Фактычна і па сённяшні дзень так ёсць. Ну, пра змены я скажу. Больш 2 мільёнаў, 2 мільёны 100 тысяч беларусаў трапілі ў гэтую зону пад радыяцыю. І 3 гады ніхто нічога не рабіў. Вот што значыць улада КПСС. Поўны кантроль над усім. Поўны кантроль. Людзі жылі, хварэлі, паміралі, ніхто нічого не рабіў. Хто рабіў? Рабілі некаторыя вучоныя і пісьменнікі. Найбольш Алесь Адамович, потым Несцярэнка, вучоны доктар навук, ён якраз у Соснах працаваў, дырэктар этого рэактара, і Нікітченка, доктар навук, ён быў, дарэчы, у фронце потым. Вот гэтыя людзі адразу паехалі туды, рабілі даследаванне. Нікітченка захварэў і без пары памёр. А ён ведаў, што робіць. Ён ведаў, ён працаваў у радыяцыі. І яны у выніку гэтых сваіх даследаванняў рабілі даклад у ЦК. І які быў вынік? Іх выгналі з работы. ЦК не хацела слушаць. Ну і добра. І от Адамович, які пісаў пра гэта, ну, яго выганяць з работы, кажуць, няма чаго, ён пісьменнік. Вядомы чалавек, сусветна вядомы. Але ніхто яго не слухаў таксама. І от калі ўтварыўся Народны фронт в канцы 88-го года, першае пытанне, якое мы паставілі, это Чарнобыль. І нас было шмат. Першы ж месяц было 500 арганізацый па ўсёй Беларусі. І ўсе былі накіраваны на Чарнобыль. Вот это сядзела тут у кожнага, асабліва з паўднёвых раёнаў. І тут партыя пачала трашчэць. Адамович пра гэта напісаў. Пакуль не было Народнага фронта, ім хоць кол на галаве чашы. А калі паявілася палітычная грамадская арганізацыя, яны пачалі трашчэць. І ось з этого часу, асабліва з 89-го года, пачынаецца гэтая барацьба за праўду аб Чарнобыля, за выратаванне людзей, за вызначэнне зон пражывання, за кампенсацыю людзям за здароўе, за ліквідатараў і так далей. Это ўсё ставілася адразу і за выратаванне дзяцей. З 89-го года быў утвораны ў фронце камітэт «Дзеці Чарнобыля». Першым старшынёй быў Мікола Купава, праз месяц яго замяніў Грушавы. Это вядомая фігура, потым быў дэпутат, і ён займаўся вывазам дзяцей за мяжу. Было вывезена на аздараўленне дзесяткі тысяч дзяцей. Ва ўсе краіны, Ірландыя, там, тут сядзяць людзі, дарэчы, якія ездзілі таксама з нашымі дзецьмі. Вот. Фронтаўцы, дзяцей трэба было суправаджаць, ездзілі в замежжа. Я ездзіў некаторыя лагеры ў Нямецчыне, глядзеў, мастацтвазнаўцы, там, мастакі, інтэлігенцыя ратавала гэтых дзяцей. Яны ездзілі з імі.
Не гэтыя, не чыноўнікі, не камуністы, не гэта, ніхто. Тая інтэлігенцыя, якая пяклася за сваю літаратуру, за беларускую мову, ўсё, яны ратавалі гэта. Так вот, я ў Нямецчыне быў у двух лагерах, глядзеў, хто там і як. Вот. Па ўсей Еўропе гэта было. І пачалі это ў 89 годзе, я памятаю першыя выезды, Грушавы кажа, што дзе б дастаць факс? Хотели в Индию завести детей, договорились с индусами, але там треба было зв'язатися. Ну, а я кажу, а що таке факс? А він каже, ну, це такий апарат, як телефон, що вот ти ставиш документ, натискаєш, а з другого боку виходить цей документ. І я кажу, ай-яй-яй, як це здорово. А де ж цей факс може бути? Ну, у Совміні, Совєті міністрів, там в Аураді вже були факси. У державных установах. Но недзе достали, звязаліся, дзяцей вывезли. Это каб вы разумелі, якая была эпоха, які быў час, тым не менш все это рабілася. Вось гэты камітэт дзеці Чарнобыля, ён працаваў да апошняго часу, пакуль яго не знішчыў Лукашенко. Вот, і ён займаўся вывазамі, паўтараю, 1000 дзяцей былі аздароўленыя. Каб вы уявлялі, што это такое, у Слаўгородскім раёне. Я растлумачу, чаму там радыяцыя, трошки пазней. Яна была такая самая, як і вакол Чарнобыля. Дык вот там быў дзіцячы інтэрнэт для дзяцей-сірот. 32 дзяцей-сіроткі былі. І 3 гады яны жылі ў гэтай жудаснай радыяцыі. І ніякая партыя, ніякая ўлада, вы ўсё ведалі. Ну, все ж ведали, районное начальство, все. Абсолютно. Полная партия сказала, надо делать. Полная отсутность не то, что эмпатии, огуля, ну, жалости до детей. И вот, когда фронт поднял всю эту бучу, то докопались и до этих детячих садков, и за все, и подняли на поверхню, примусили их вывести, этот сиротинец оттуда, а детей у шпиталь. Так вот, с 32 детей 22 трапілі ў шпіталь з белакров'ем. От што тварылі камуністы. Ніхто нічого не чуў. Паўтараю, 3 гады, 2 мільёны насельніцтва ў рознай ступені знаходзіліся пад уплывам радыяцыі. Но больш фактаў, страшэнныя факты. Я быў у Хвойніках, у Брагіне, у вёсках. Мы возили туды прадукты, спатыкаўся з гэтымі людзьмі. Заходзіш у сям'ю, чалавек жоўты, все, мы там масла ім прывозілі, ўсё некі, ну што это? Ну, усякімі чынамі хацелі памагчы гэтым людзям. Вот такая была сітуацыя. Ну і фронт потым, калі прайшоў у Верховны Савет, стварыў фракцыю, тады пачалася ўжо барацьба на дзяржаўным узроўні. Тут яшчэ мушу сказаць, што як толькі фронт утварыўся, мы пачалі рабіць мітынгі антычарнобыльскія па ўсей Беларусі. І запрашалі гэтае начальства, нават прымушалі некаторых выступаць. Быў вялікі ўздым людзей. Фактычна ўвесь народ быў за нас. Практычна ўвесь. А калі мы трапілі потым у Верховны Савет, мы мелі трыбуну. Вот чаму так атрымалася? Таму што цэлы год фронт меў трыбуну Верховнага Савета. Сесія па прамым эфіры транслявалася на ўсю Беларусь. І ўсе людзі бачылі. І там нас было 30 чалавек, но мы камуністаў там грамілі ўшчэнт усімі гэтымі аргументамі. І народ усё бачыў. І толькі праз год яны пасхапілі, што ворыш, да што мы делаем. І закрылі это ўсё. І тады прамых трансляцый не было. А вот першы год, 90 до 91, былі трансляцыі. І ўсе гэтыя пытанні ставіліся ў Верховным Савеце, і народ это ўсё бачыў. Вот тут была вялікая нам падтрымка. Камуністы праігрывалі 100%, а іх там ніхто не падтрымаў. Яны проста вымушаны былі пад нашым націскам, пад націскам людзей уступаць. Але як это ўсё было? Значыць, дзеці Чарнобыля дзейнічалі з красавіка 89 года. На першую гадавіну 26 красавіка
89 года, не на першую, на третью, прабачце, мы арганізавалі гадзіну смутку і маўчання. Значыць, катэгарычна камуністы не давалі магчымасці правесці мітынг, правесці дэманстрацыю. Катэгарычна. Ніякіх дазволаў. Значыць, што мы зрабілі? Мы зрабілі плакаты, раёны, якія радыяцыя, і не гледзячы на тое, што дазволу не было, выйшлі на цэнтральную плошчу, можа, 1010. І задача была такая. Званіў чарнобыльскі звон кожныя некалькі секунд. Усе стаялі з запаленымі свечкамі, апусціўшы галовы, і маўчалі цэлую гадзіну. І вот уявіце, што звон бабам, а людзі маўчаць, і гараць свечкі. Ну, трэба было выцерпець, я вам скажу, гадзіну прастаяць, але выцерпелі ўсе. Камуністы прывялі духавы аркестр, там, пачалі бравурную музыку іграць, прывялі з адбойнымі малаткамі, пачалі асфальт, там, ремонт некі рабіць, усё. І дзе-то, можа, з паўгадзіны яны рабілі гэта адбойнымі малаткамі, ремонт там дзелалі, знаеце. І потым все-таки ім нехта сказаў, што ідзіце адсюль. І яны пайшлі. Людзі павыходзілі на балконе, у горсавеце, усюды, глядзяць. Я вам скажу, это незвычайнае было ўражанне. Людзі, якія это бачылі, яны былі ў нейкім трансе. Это праняло ўсіх. Вот это гадзіна смутку і маўчання па Чарнобылю, па забітых людзях, па знішчаных, па дзецях, па ўсім. І быў укор для гэтых камунякаў. І гэта было не зарэгістравана ўсё, і тым не менш, пасля гэта ўсё роўна быў пераслед. Ўсё роўна камуністы цягалі нас у суды. Потым была серыя мітынгаў па ўсей Беларусі, у Гомелі асабліва. Потым 30 верасня 89 года быў арганізаваны чарнобыльскі шлях. Вось гэта мерапрыемства чарнобыльскі шлях, яно ўключала ў сябе не толькі дэманстрацыю, а увогуле увесь рух антычарнобыльскі. Што было задумана? З усей Беларусі, асабліва з Гомельскай, Берасцейскай, з тых раёнаў, якія трапілі пад радыяцыю, людзі пешшу павінны былі прыйсці ў Менск. Дзе-то яны іх аўтобус падвозіў, бо з Гомеля 400 кілометраў, скажем, яны выходзілі, потым пад'язджалі, і з плакатамі у Менск ішлі людзі. В прынцыпе, мы маглі сабраць каля 1 мільёна людзей. Так мы разлічвалі. Значыць, фактычна камуністы ўвялі надзвычайнае становішча. Былі перакрыты ўсе дарогі, кінута войска, кінута міліцыя, і людзям не давалі магчымасць прыйсці ў Менск. Все дороги перекрыли. А войска было 140 тысяч. Тут не цяперашняе войска, советское. Вот. И что вы думаете? Прорвалося 30 тысяч, все равно приехали. Але мы различивали на 1 миллион. И вот от парка Челюскінцаў и до центральной площади ішоў чарнобыльскі шлях под проливным дождем. Ніхто, усе прыйшлі. І быў Александр Адамович, Алесь, нават Алесь Адамович там запрасіў маскоўскіх там акадэмікаў, якія там, ну, быццам бы яны былі, так сказать, хорошыя рускія такія. Вот. Так вот такі акадэмік Велихаў быў, ну, ён выступаў, конечно, так, это все. Ну, тады это важно было. І калі быў моцны дождж, на прыступках педагагічнага інстытута адбыўся мітынг, і пад дажджом стаялі гэтыя людзі. Потым была прэсавая канферэнцыя ў доме кіно, это касцёл чырвоны цяперашні. Там фронт утварыўся, там усё было. Это быў таксама вельмі моцны удар па камуністах, і ўвесь народ это ўжо ведаў, што адбываецца. Яны проста, у іх з-пад ног глеба выходзіла.
Таму што факты іхнага злачынства былі такія, што скрыць ужо было немагчыма. А галоўнае патрабаванне было злачынцаў да адказу. Вот іхныя паводзіны прывялі да таго, што адселенне людзей, выратаванне людзей, так сказаць, іх забеспячэнне там прадуктамі, выратаванне дзяцей, гэта ішло. Але галоўнае патрабаванне было злачынцаў для адказу. Слюнькова, там увесь гэты партыйны сінкліт. Вот. Ну і тут жа, у гэтым жа годзе, праз месяц, была арганізована Чарнобыльская асамблея міжнародная. Мы сабралі з Прыбалтыкі, з Украіны, з Молдовы, было некалькі з Польшчы, таксама ў чырвоным касцёле. І на Чарнобыльскай асамблеі стварылі Чарнобыльскі трыбунал. Чарнобыльскі трыбунал, ёсць здымкі, ёсць кніжкі, все это выпушчана. Это фронт рабіў. Там былі і акадэмікі, там і Ліштван, і Грэцкі, і Алесь Адамович, і Васіль Быкаў. За гэтым круглым столом это быў трыбунал. І перад трыбуналам выступалі сведкі. З раёнаў, там, з Гомельского, там, з Нароўля, дзесюль прыязджалі людзі з чарнобыльскіх зон і сведчылі, што там адбываецца. Было прынята адпаведнае рашэнне, яно было апублікована. Такім чынам душылі гэты камунізм, гэтае злачынства. Потым яшчэ было шэраг мерапрыемстваў, але важна тое, што у пачатку 90-го года адбыліся выбары, і частка Народного фронта прорвалася ў Верховны Савет. Мы адразу стварылі фракцыі, і на першай жа сесіі, на першай жа было пастаўлена пытанне аб стварэнні камісіі аб адказнасці за чарнобыльскую катастрофу, аб расследаванні злачынства чарнобыльскай катастрофы. І Верховны Савет прыняў. Ён быў з камуністаў. Палавіна іх было з тых жа самых зон. У іх таксама была такая пазіцыя, невядома якая. Потым яны адчувалі, што за намі ўвесь народ, што яны будуць выглядаць дрэнна. Эта камісія была створана. Узначальваў яе прафесор, доктар медыцыны Рыгор Вячэрскі. Яна працавала год, эта камісія, і потым зрабіла свае высновы. Але я пра гэта скажу трошкі пазней і вярнуся да пачатку, да асэнсавання той палітыкі, якую праводзіла Компартія. Бо у саму сутнасць гэтай палітыкі, мы, фронтаўцы, як кажуць, заглянулі ў гэту сутнасць і пробавалі пра гэта пісаць. Але для людзей у цэлым вось это само непрыняцце камунізму і іхных дзеянняў часам пазбаўляла іх удумацца ў дэталі. Чаму так адбывалася? Якая была пружына такіх паводзін? Добра, засакрэцілі ўсё ясна. Гэта не хацелі захаваць прэстыж улады. Но з другога боку, вы ж разумееце, што народ знішчаецца. А які гэта народ? Савецкі? Это беларусы і украінцы. На Беларусь выпала 70% радыеактыўных ападкаў, таму што вецер дзьмуў у наш бок. Нам не пашанцавала. І вось выміраюць на Украіне, і вымірае 2 мільёны ў Беларусі. Сапраўды, шмат людзей сталі хварэць. Статыстыка ў нас была, яна была скрыта, але мы мелі эту статыстыку. І, кажуць, са здымкамі зусім. Значыцца, яны ведалі, хто вымірае. Я вам прывяду прыклад, што камуністы, якія праводзілі генацыд у 30-х гадах, яны дакладна ведалі, што яны хочуць знішчыць. Сталін ведаў. Знішчалі беларусаў, знішчалі украінцаў. Галадамор на Украіне. Фантастычная. То ж вывезці прадукты, паставіць шарэнгі НКВД і каб людзі выміралі. А у Беларусі такое асабліва ярка вызначылася ў час Другой сусветнай вайны.
калі быў створаны штаб партызанского руху ў Маскве, які ўзначальваў НКВД. І вось чым займаўся гэты штаб. Бо стыхійна партызанка на Беларусі пачыналася мясцовымі патрыётамі, мясцовымі камуністамі. Я асабіста размаўляў з менскімі падпольшчыкамі. У нас в інстытуце, дзе я вучыўся, былі людзі натуршчыкі. Выявілася, што яго там медалі былі, мы ўбачылі, быў у мінскім падполлі. Канкрэтныя людзі, з якімі я размаўляў. Яны расказвалі, што мы самі стварылі сваё падполле мінскае, але потым з Масквы, прыслалі НКВД, ўсё, как будто памоч савецкім этим все, і знішчылі ўсю нашу вярхушку. Падставілі немцам і занялі, і фактычна разбамбілі мінскае падполле. Другі раз сабралася таксама мінскае падполле. Двойчы было разгромлена беларускае камуністычнае падполле маскоўцамі. Тое самае было з партызанкай. Вельмі шмат было партызанскіх атрадаў, дзе беларусы кіравалі. У 1943 годзе, вось загад быў Сталіна, ўсё, было шмат прыслана камісара, ўсё, і яны знішчылі ўсю вярхушку беларускую, якая кіравала партызанамі. Нават былі выпадкі, іх ёсць там усялякія мемарыяльныя дошкі, усялякіх там бумажковых. І адкрыта проста расстрэльвалі гэтых беларускіх кіраўнікоў. Была знішчана беларуская камуністычная партызанка і занята ўсё Масквой, НКВД. Была пастаўлена задача потым спаліць усе будынкі, якія маюць значэнне, у першую чаргу школы. Ну на што было это рабіць? То надо, чтобы немцы не пользовали. Хто там што думаў? Спаливали это все. У час войны, по тых звестках, якія маю, я з многімі, я аб'ездзіў всю Беларусь. Я размаўляў з людзьмі па важных пытаннях. Вот па гэтых пытаннях, як яны жылі, хто памятае 30-е гады, чаму, як і што. Самая страшная пляга была партызаны. Таму што это было страшней немцаў. Шукалі часам абароны ў немцаў. Вот што такое былі НКВД, праводзіла тую самую палітыку, як у 30-х гадоў. Пад відам ваеннай сітуацыі, пад відам вайны знішчалася беларускае насельніцтва, знішчаліся там настаўнікі, знішчаліся лепшыя людзі. Праводзіўся той жа геноцид вельмі скрыта і вельмі хітра. Вот гэта я расказваю для того, каб зразумець, чым думаюць гэтыя людзі. Якім чынам яны настроены, што адбывалася. 1944 год. Увайшлі савецкія войскі ў Беларусь, увайшлі ў Менск 3 ліпеня, так? Пачалася мабілізацыя. І вот десяткі тысяч хлопцаў беларускіх мабілізавалі, іх там 2 тыдні правучылі, і кінулі амаль без зброі на нямецкія кулямёты. Вот мой бацька так загінуў. Его так вот схапілі і туди. Часам давалі зброю, ззаду былі заградотрады так званыя. Выкарысталі, погиб на войне, погиб на фронте, все в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками. Но их кидали специально, как их вынесли. Вот так теперь Путин, вот это вагнерівцы, так кидают криминальников. Вот як мясо, яны іх кидаюць, значит, це просто по іхних трупах, выявить огневые точки кидаюць, это вы ведаете, это читаете, не буду тлумачить. Психология тая самая. Все, что не ихное, все, в першую чергу белорусы и украинцы. Вот так нас знищали. И теперь перейдем до Чорнобыля. Ну, ви ж бачите, яка географія була. Ну і потім, коли Народний фронт підняв гэту справу, а ніхто в Советском Союзе так не підняв эту справу, як Белорусский Народный фронт. Мы это подняли на весь Союз. И вот, что появляется? Появляются разные концепции навуковые, бо Москва ж была головой, как покинуть насельництво у гэтых радиоактивных зонах. Появилась так званая 35-берная концепция. Узначальваў был такі
Израиль – это Держгидромет СССР. Вот. И вот у Верховном Совете это главная была борьба. Они хотели уткнуть нам эту 35-берную концепцию, где люди могли бы жить у той ситуации, где им нельзя жить. Уводили правила. Ну, можно жить при 15 тюры, скажем. Это праз некалькі гадоў гарантавана, што ну, не помрешь, але здоровым не будешь. Все, праз 10 помрешь. Неважно. Вот. И это была наивеликшая борьба, потому что это была московская коммунистичная политика, они имели своих там и сярод депутатов, и все. Тем не менш, мы перемогли. Удалось откинуть эту концепцию. И вот у часе змагання з этой концепцией я читал, ну все мы читали, выказывания русских академиков и русских доследчиков, так сказать. И знаете, что написали? Та радиация в небольших дозах, она же полезна организму. Вот. Не надо, белорусам не надо принимать радоновые ванны. Это же естественно. Это писали российские ученые. Мы их читали. Это газета, это не интернет. Яно ёсць цяпер, калі не знішчылі. Вот, який був підход. Ну так послухайте, вы же интеллигентные люди, вы адукованные, вы профессура, что вы пишете? Вот что вы пишете, это же геноцид. На чем вы ерничаете? И чему вы так пишете? Потому что вы отчували агульную политику, агульное накирование этого НКВДизму, этого воголя этой московской ментальности. Ну и как вы переканаліся, што гэта не проста збор фактаў, а гэта трагедыя, якая абярнулася для нас і здароўем нашай нацыі, і смерцямі многіх людзей. Дык вось, калі утварыліся воблакі, аэразолі, гэты дыму вецер, то самыя лёгкія элементы, яны фактычна разносіліся па ўсёй, аж да Скандынавіі трапілі. Там, дзе яны маглі выпасці, можа, дзе ападкі былі, але это элементы лятучыя, ёд хутка ўлятушыўся. Цэзій – это таксама найбольш захоўваецца ў лясах. На зямле паступова, ён расце паступова, радыяцыя памяншаецца нават яшчэ да, значыцца, першага падзелу. Вот. І, конечно, небяспека ёсць, безумоўна, але гэтыя лятучыя элементы, яны разносяцца фактычна па ўсей тэрыторыі, недзе выпадаюць, паступова яны ўлятучацца, недзе трэба шукаць, дзе яны канцэнтруюцца. Адным словам, змагацца з гэтым можна, это небяспечна. Але і ў Еўропе змагаліся, і я ведаю, што ў Беласточыне выдавалі нават йодістыкалі і ўсё. Это так, але гэта не катастрофа яшчэ. Это беда, але гэта не катастрофа. Гэтыя аэразолі з лёгкімі ізатопамі, яны не настолькі небяспечныя, бо можна ім супраціўляцца. Вот. І высвятляць, і, як кажуць, адпаведную міграцыю ўжываць, і ўжываць адпаведныя пратэктары. Вот, скажем, йодзісты калій – это вядомы пратэктар. Ёсць такія і пігулачкі, і потым сам йодзісты калій – это вельмі танны элемент. Я, як фотограф, добра ведаю, бо ён у фотаграфіі ўжываецца. Это чуть-чуть на кончику ножа яго ўзяць, і ён не пускае і радыактыўныя ізатопы арганізму. І таму на Захадзе давалі гэта, і ў Польшчы давалі, а ў Менску на Украіне не давалі. Ну ж ведаюць, это ж элементарна, это ж як соль. Не давалі. От чаму гэта рабілася? Хто рабіў тое, каб народ хварэў, каб у першую чаргу дзеці, і каб ён выміраў? Таму што на старэйшого чалавека, калі яму 70 гадоў, ну, арганізм па-другому функцыянуе, ўсё, і это менш уплывае такая радыацыя, такія ізатопы. А вось на дзяцей, калі арганізм расце, это жахліва. І найбольш дзеці пацярпелі, дарэчы. Так вот, чаму вы так рабілі? Рабілі? Вы што, чым вы думалі? Яны думалі вот такім чынам. Яны думалі, таму што з Масквы быў загад, некае было абгрунтаванне ідыёцкае, скажам, для іх это хапала, таму што загад быў, і вось ёдны удар атрымала ўся Беларусь. І асабліва дзеці. Таму што элементарныя рэчы не былі зроблены. Хаця ўсё это вядома.
І знову ж, от я вам не випадково привів паралель з Другою Сусвітньою війною і з усім, що це за ментальне, що вони робили, як вони використовували Чорнобиль для геноциду. Ну і далі, ось це, про це аерозолі я вам сказав. Вони піднялися в облаки, ну і в облаки розходилися. Сказать, что это катастрофа из этих не можно, я уже растлумачил. И тем не менш, Москва, поскольку ветер дул на полночь, а он же мог подуть и на усход, он дул на полночь и не шел по Беларуси, а может подуть на усход. Тому решили принять превентивные меры. Створили специальную группу, специальные самолеты, специальное речиво. На серебрі, там я не пам'ятаю, як докладно ця консистенція називається, з використанням серебра. Вот. И эти самолеты российские летели на Беларусь, и эти в облаке расстреливали, пускали этот вот желтый серебристый порошок, отбывался дождь, изотопы трапляли на землю и опускали хмары. Целая эскадрилья дзейнічала таким чином. Где опустили гэтыя хмары? Чэрікаў, Касцюкевічы, Краснополля, Сваўгарад, Добруш, Ветка, вось это Магілёўшчына. Радыяцыя там такая самая, як у Чарнобыльскай зоне каля рэактара. І я там быў в адселеных вёсках, у Вепрыне, у Чудзянах. Я там быў. Я вам скажу, ўжо прайшло некалькі гадоў, уражение жудасное. Велизарная вёска, вот Вепрын, скажем, улица Брукаванка, и крапива по 2-3 метры, и лопухи, у хатах. Чему? Ну, может, они так бы росли сами собой, а может, уже мутация нават была. Вот. И ваўкі. Калі людей нема, там только 2 женщины остались жить старые. Нам, кажа, нема куда ехать. Вот. Каже, ваўкі прыходзяць. Уражанне жудаснае ад этого мёртвого света, бачачы вось это чалавечае цяпло, якое засталіся, там цацкі дзіцячыя, там нешта, все такое. Што робяць камуністы? Тады ўжо мы ставілі пытанне аб адсяленні. Вот. Яны адсялілі вёску Чудзяны за 11 километров, потому что радиация не была суцельная, она плямами была. Але плямы мігрыруюць. Так вот, там были моцныя плямы, где вот это Вепрын, Чудзяны. Это была инициатива тут некоторых наших партийных работников, не буду называть их прозвища, вот, вядомая. Вырашили народ спасти. И вот они спасли. Побудовали поселок Майский за 11 километров от этого поселка, у полі, и переселили туда людей. И я там был с командой фронтовцев, мы были депутатами, мы поехали туда. У полі стоять так званые коттеджи, домы, так? Ничего нема, ни склепа, ни адрыны, ни хлява, ничего. Вот стоят домики побудованные, картонные. И мы выходят люди, и они нас не чуют. Яны плачуць, яны нас не што вы, не мае значення мы, БНФ, не БНФ, яны ненавидят всю власть. Потому что их, это ж, ну як турма, куда вы их заселили, что этим людям там робить? У полі вот так и наратовали людей. Но это мозговня такая у них была, они думали, что они вот таким чином. Вот такие приклады были, когда они взялись, так сказать, за паратунок. Что было в Чорнобыльской зоне? В Чорнобыльской зоне выселяли вёски, и все вёски копали экскаватором ямы и домы засыпали. И их нема. Сотни вёсок зникло из нашей истории, из нашей культуры. А что такое культура? Як она развивается? Яна обовязково повинна иметь постоянное насельництво. Калі нема постоянного насельництва, культура просто разбурается. Атрымліваецца нешта не тое. И вот тое насельніцтва, якое постоянно, там от пачатку, там история, кожная вёска, там кожны камень названы по-свойму. Это микротопонимика.
Это всякие апавяданні, ўсё это фальклор, это ўсё звязана з гэтым з пакаленнямі гэтых людзей. І знішчаны і дамы, і знішчана ўсё. Тое самае на Магілеўшчыне рабілі. Ну і вот, які вынік. Усё, што яны рабілі, оказывается, ўсё было супраць культуры і супраць чалавецтва, і супраць беларусаў. Ну, ўсё было супраць беларусаў. Што вы, шильдбюргеры, дуракі? Але ж чаму ў адзін бок усё ішло? Ну і цяпер аб гэтых аэразолях і аб гэтай камандзе, якая з Масквы ездзіла і спускала гэтыя хмары на Беларусь. Так вот, паўтару, радыяцыя ў гэтых раёнах, якія я назваў, яна такая, як і ў Чарнобыльскай зоне. І адтуль жа таксама адсялялі некаторыя вёскі, але бальшыня асталась. І вот я вам рассказываў пра дзе сірацінец Слаўгородского района. От чаму там радыяцыя. Это опустили зверху сейцы. У 2006 годзе у Нью-Йорк прыехала група кінадакументалістаў з BBC. Яны прыйшлі ў нашу царкву беларускую спаткацца са мной. Нехто ім сказаў, што трэба са мной спаткацца. Ну, мы разгаварыліся. Оказывается, яны хацелі рабіць фільм пра Чарнобыль, пра радыяцыю. Вот. І расказалі мне, што яны ведаюць. Ну, так я ім сказаў, што у вас вельмі павярхоўныя звесткі з заходняга друку. На самай справе ўсё было значна больш драматычна і трагічна. І расказаў ім шмат пра што. У тым ліку расказаў пра апушчэнне радыактыўных воблакаў на Беларусь. Яны якраз вот гэтымі воблакамі, цыклонамі, там яны гэтым займаюцца. І я ведаў інфармацыю, дзе жылі гэтыя людзі. Я ім даў адрасы. Это некалі была такая газета «Советская Россия», может, она теперь есть, бог ведае. Так вот, эта «Советская Россия», она друковала героический материал, як наши доблестные, так сказать, патриоты, воины, опускали радиоактивные воблаки на Беларусь. Дала адрасы, прозвища, я им это все дал. И они поехали в Москву, нашли этих людей. Живы остался только один. Те, якія опускали в облаки, они помирали. Потому что там фантастичная радиация. Их же як смертников пустили, они же ничего не ведали. Это як этих криминальников теперь Путин пускает. Так этих вот пустили, все. И они уже не живут. Один только остался по прозвищу Грушин. Вот. И они его нашли. Они его нашли, взяли его интервью. И он одел китель с всеми медалями. Бо он герой. Ему героя дали. І героїчно розказував, як, значить, це не то робили, чому, як, що, як. А чому ви, каже, вот все-таки опускали это в облаке, там же люди? Ну, знаете, если бы мы этого не сделали, эти же облака могли пойти там на Москву, и Петроград, и могли погибнуть миллионы людей. Вот так. Хотя реально, я кажу, такой небезпеки не было. І потім люди там, а тут же не люди, тут же білоруси. І він відкрито говорить, лічить у себе героєм, він думав, що приїхали зняти його, вони його зняли. Вот така історія. Так от, коли цей фільм зробили, вже потому, як кажуть, по тих звістках, я їм попросив їх сценарій переробити, все, ну все зробили. Вот. І гэты фільм потым у National Geographic там яны далі, там, можа, паўгадзіны, там рознае ўсё, але пасярэдзіне вот гэта быў сюжэт. Я яго вычленіў, гэты сюжэт, і я вам пакажу. Вот зараз паглядзіце, калі хто не бачыў, убачыце этого Грушина і убачыце ўсю эту вот сітуацыю, про якую я вам расказваю, калі ласка. Святло выключу. Project Popeye had opened the door to a new and dangerous type of warfare. The firestorm had created threats with international treaty banning
their big military parades. Harmless enough. But evidence has recently come to light that the Soviet authorities also use this technology for something much more sinister. One of the effects of which are still being felt today. April 1986, the Chernobyl nuclear power plant in Ukraine exploded, spewing hundreds of tons of radioactive material into the atmosphere and creating the most horrific nuclear disaster in history. In 1992, Dr. Alan Flowers was one of the first Western scientists allowed into the area to examine the extent of the radioactive fallout around Chernobyl. He was working in Gomel, in the Republic of Belarus, in a region that lies between Chernobyl and Moscow. I was with my research group measuring levels of radioactivity in the soils and also the levels of radiation dose that the population were exposed to. And we found, even 5 years after the Chernobyl accident, the population were still being subjected to levels of dose 20 to 30 times higher than normal environmental radiation levels. Many children in Belarus were showing the effects of intense radiation poisoning. But how is this possible so far from the reactor? We would not normally expect, at a distance of 150 to 200 kilometers, such high levels of radioactivity, unless, of course, there had been some very unusual and intense rain. Following the explosion, there was a build-up of heavily radioactive rain clouds above Chernobyl. The prevailing winds threatened to blow these radioactive clouds towards Russia and the major cities of Moscow and St. Petersburg. But the rain never reached these cities. Instead, bouts of very heavy rain fell on the southeastern corner of Belarus. The same area that Dr. Flowers revealed to be showing unusually high levels of radioactivity. Disturbingly, many eyewitnesses claimed that the rainfall was caused by cloud seeding. One of our colleagues told us about the Sunday immediately after Chernobyl, when he drove back from the city of Gomel in very heavy rain and noticing aeroplanes in the sky with coloured materials coming out, trailing. Есть свидетельства населения, которое зафиксировало. There were eyewitnesses that saw the planes. Транспортные самолеты. After the planes had passed, the black rainfall started. Были черные дожди. Dr. Zainon Pajniak, a Belarusian scientist and politician, is convinced that to save Moscow, the Soviet authorities deliberately rained out radioactive material on Belarus and openly accused them of doing so. Today, he lives in exile. I can speak freely about anything I want now, though I know if I ever go back to Belarus, I'll be killed. I know that. Dr. Pajniak believes that people in his country were sacrificed to prevent the disaster spreading elsewhere. They were afraid that the clouds would move to the Russian region, and there would be a possibility of rainfall over Moscow or St. Petersburg. That's why they decided to rain out the clouds on the heads of the people of Belarus. Moscow authorities denied that cloud seeding had taken place after the accident. However, last year, at the 20th anniversary of the Chernobyl disaster, among those honored for their bravery was a pilot called Major Alexei Pushin.
received was for cloud seeding operations during the Chernobyl cleanup. I'm proud to say that I took part in the operations back in 1986. My comrades are proud as well. Те осадки, которые были вызваны The area where my crew was actively influencing the clouds was near Chernobyl, not only in the 30-kilometer zone, but out a distance of 50, 70, even 100 kilometers. 50-70 километров, 100 километров, там, где активно воздействовал мой экипаж. The plane was equipped with artillery shells, which were filled with the seeding material silver iodide, Экипаж работал не самостоятельно. and we were following orders from the ground regarding which zones we were required to seed. В участках, которые необходимо было рассеять. Направление ветра с запада. The wind direction was moving from west to east, and the radioactive clouds were threatening to reach the highly populated areas of Moscow, Voronezh, Nizhny Novgorod, and Yaroslavl. Ярославль. Если бы If the rain had fallen on those cities, it would have meant a catastrophe for millions. это была бы катастрофа для миллионов людей. During this cleanup operation, Major Grushin, his crew, and his plane were heavily exposed to radiation. Когда мы выполнили посадку на этом аэродроме, Once we landed at the airport, I was ordered to park my plane in a separate place. подошли люди People came from upwind towards us. страны где-то. They were dressed in anti-radiation outfits and held devices to measure radiation. Люди одеты в скафандрах с приборами, дозиметрическими приборами. Они подошли к самолету. They reached the plane, and a few seconds later, their devices recorded such high radiation that it made them turn around and run away. Бегом побежали от самолета. Самолет был полностью. The plane was highly contaminated. We were given a place in the airport where nobody was parked. Neither planes, no equipment, no people. The ruins of the Chernobyl power plant stayed highly radioactive for long after the explosion. And Major Grushin said he and others continued to conduct cloud seeding missions months after the blast. Another Russian pilot who does not wish to be identified has since confirmed that cloud seeding operations took place as early as 2 days after the explosion. Were the actions of the Soviet authorities justified? Clearly, they faced a terrible dilemma. You are faced with the fact that a radioactive cloud is there in the sky. That radioactive cloud and the radioactive material in it is going to fall down somewhere. It is going to fall on a human population somewhere. So if you are in Moscow, you have a very difficult decision. Do you let nature take its course, and that may then result in this cloud falling on millions and millions of people in Moscow? Or do you intervene? And do you use the technical resources that you have and try to minimize the number of population that this cloud will affect? The trouble was, the secrecy which surrounded events at Chernobyl meant that the Belarusian people were completely unaware of the coming rain. The local population talk about how there was absolutely no warning before these heavy rains and the radioactive fallout arrived. Now, if somebody in Moscow knew that there was going to be artificial fallout created in this area, it would have been quite possible to mitigate against that by warning the population to stay indoors, by distributing potassium iodide tablets. It is quite clear that these actions did not take place.
levels of radiation found in Belarus have led to dramatic increases in leukemia, thyroid cancers, and child defects. I had lots of friends in the area where the cloud seeding took place. They had to move away from their homes, and their children became ill. Thyroid cancer has increased amongst children by 50 times in the area where the cloud seeding took place. If there had been no cloud seeding, there would be no radiation. Even if the radiation had reached that far, it would never have been on such a huge scale. They decided to keep the cloud seeding quiet. They thought that the public would never find out about it. Everything would stay a secret, and nobody would need to take responsibility. Кажуть, без коментарів. Ось такими злочинцями ми мали справу. І з такими злочинцями ми змагалися. І вони сиділи не тільки в Мінську, вони сиділи в Москві. І оттуль давали свої указання. Повторяю, Чорнобиль був використаний для геноциду білоруського і українського народу. Це злочинці. І вони не шкодували і своїх. От цей от патріот, який розказує, я нічого не ведаю, но думаю, що він герой. Вот такая была політика. Для вас це зараз, я думаю, добре знайомо по війні з Україною. І вони такі були завсюди. І от тоді, за початку 90-х, конец 80-х, люди были настолько опрацьовані пропагандой, что в это было тяжко поверить. І тим не менш, це стало відомо особливо у тих заражених районах. І тому повторяю, що гэтая вот боротьба за Чорнобиль бодай была найбольш великой нашей політичной боротьбой. Бо вона була неровная. Нас було мало, 10% в Верховному Совете. Але за нами стояв весь народ. Вот. І ми їх усе ж таки розплескали. Яким чином? По-перше, створили цю комісію. Григор Вечерський це не був номенклатурщик. Комиссия проводила доследования, и у этой комиссии были пристойные люди, специалисты. Вот. По-другое, мы их примусили створить чернобыльское законодательство. В основном писали мы, и они их, так сказать, наши проекты откидывали, але вимушені були займатися. Я входив в Чорнобильську комісію, до речі, Верховного Совета. Але вимушені були займатися, тому що многі з них і самі були там. Тільки в тих городах, де вони жили, радіація була непоравнально менша, тому що вони, по-перше, це городи, по-друге, вони були обмиті дождем і так далі. Але все одно небезпека була. І, звісно, многие з этих місцевих комуністів були зацікавлені, як яким чином все ж таки цю справу уладкувати. І були певні натяжки поміж центральним комуністичним керівництвом і от тими людьми, які були на місцях. Скажімо, був такий комуніст там Смолер, він частково, так сказати, підтримував наші ідеї. И тому вот это была такая ситуация борьбы с Чернобылем, что и нейтральные люди, и частка номенклатурных коммунистов неким боком старались не перечить Народному фронту. Законодавство было принятое, але
Яно было недастатковае, паколькі супраціў камуністаў быў вялікі, па-другое, яно дрэнна выконвалася. Сутнасць этого заканадаўства ў тым, што былі вызначаныя зоны жыцця, зоны адсялення, зоны першачарговага адсялення і гэтак далей. Былі вызначаны ўзроўні радыяцыі, пры якіх можна быць, а можна быць выселеныя, скажам. Вот. Гэта было ўсё размеркавана па заканадаўству, якое мы прынялі. Усе людзі, якія жылі ў гэтых зонах, калі яны не выязджалі, яны атрымлівалі грошы, іх называлі, народ прозваў грабавыя. Вот. Атрымлівалі грошы, дапамога дзяржавы, атрымлівалі там вітаміны і гэтак далей. Вот. Таксама ліквідатары. Ліквідатары – это людзі, якіх прымусілі ехаць на Чарнобыль і ліквідаваць аварыю. У першую чаргу войска. Войска, партыйных работнікаў, многія іх загінулі проста. Людзі не ўяўлялі, што такое радыяцыя, таму што яна ж не адчуваецца. Вот. І інфармацыі ім не давалі. Інфармацыя была нават шкодная. Гаварылі, што трэба спірт піць. Радыяцыя не прапускае. Это неправда. Это неправда. І так же сама, паколькі йодзістого калія не давалі, так людзі чулі, што йод трэба піць. Многія пілі молекулярны йод. Той, што раны апрацоўваюць. Одну кроплю на шклянку можна выпіць, а калі болей, то ён шкодны для арганізма вельмі. І травіліся такім чынам. І дзяцей. Вот что вытваралася. Это, значыцца, людзям ліквідатары былі вызначаныя, і яны абавязкова атрымлівалі адпаведную пенсію. Вот. Ім былі прыярытэты ў лячэнні і гэтак далей. Гэта было. Таксама былі пэўныя мерапрыемствы вызначаны па дэзактывацыі з рэкамендацыяй вучоных, таму што то, што рабілася раней, калі закопывалі дамы, там усё, это мартышкін труд, што называецца, просто знішчылі культуру. Вот. Потым праблема была, куды перасяляць людзей. Это ж тысячи людзей, усіх перасялілі 350 тысяч. Трэба было болей перасяліць, но перасялілі 350 тысяч. Куда? В основном рассяляли по городах, в микрорайонах. Вот у Менск переселили 1000 чорнобыльцев. Яны жили в микрорайоне Малиновка. Фронт ими піковався. Мы ездили, давали им там концерты, песни, для детей подарунки привозили. Яны збиралися у клубе там, шмат, там некалькі сот. Слухайте, я такого не переживал. Вот люди з патухшымі вачыма. Вот яны маўклівыя, яны мала што гавораць. Дзеці, а іх жа было там шмат, этих дзетак. Это вот дзеці ж крычаць, там нешто бегаюць, смяюцца. Нічого падобного. Ціхенька маўчаць. Ціхенька, патухшыя вочы. Мы ім этой цукерачкі, там што. І дзеці маўчаць. Это, знаете, что это вот просто за сердце брало. У меня здымки остались от этого всего. Вот людей вытягнули с корнем, переселили у Менску этой квартиры. И они живут, как у турме. Это уявите, это пережить все. Так вот, некоторые оставались люди, правда, старейшие, что не, я никуда не поеду, и доживали там. Вот что было с этими людьми. Фактично, переселенцам, ім далі там кватэры неяк, там усё, але гэта трагедыя чалавечая. Іх не задзейнічалі, ім не далі магчымасць рэабілітавацца па-чалавечаму, у сацыяльную сістэму, у работу. Бо перасялілі, як у той пасёлак Майскі, і забылі. Вот. І мы, ізноў жа паўтараю, бо Народны фронт вельмі шчыльна гэтым займаўся і меў вялікую павагу і папулярнасць у народзе. Тады. Бо людзі бачылі, што фронт гэта падняў, і фронт гэта зрабіў, і фронт гэта робіць. Так вот, у 92-м годзе я быў у Верховным Савеце СССР, наша там дэлегацыя ездзіла, і у гасцініцы «Россия» я пазнаёміўся з дэпутатам Верховного Савета, старшынёй Смоленского або выканкама, Орловым.
Ну, это головный человек, так сказать, в области. И мы несколько раз з ним говорили на тему Смоленщины. И он мне рассказал, что ситуация вельми дрэнная, потому что в области Безлюдева по 8 тысяч живе у районе. Для прикладу, у наших районах белорусских 80-90 тысяч. Районы однолькавыя. У іх у 10 разоў менш. Люди альбо спіліся, альбо выехалі, працаваць няма каму. На Смоленшчыне я быў, кустоўем пазарасталі палі, мохам і так далей. Ситуация вельмі цяжкая. Я кажу, ну і што вы думаеце, вот як старшыня облвыканкама, як падняць Смоленшчыну? Нам Ельцин вот выделил там 1,5 миллиарда, так вот это. Я кажу, а як вы задейничаете? У вас же людей нема. Не знаю, ну как-то, прямо не знаю, что делать. Да, проблема, конечно, но будем как-то выходить из этого положения. Я кажу, что, знаете что, а я вам пропоную идею, як выйти из этого положения. Только это політичное решение повинно быть. Ну и вот, почали мы с ним говорить. Я кажу, что давайте так. Вы згодны, что это белорусская земля и Смоленск белорусский город? Да, я знаю, я это читал. Действительно, я из Белгорода, русак, но я это знаю, я историю знаю Смоленщины. Значит, добро, окей. У нас Чернобыльская катастрофа. Сотни тысяч людей мы переселяем. Давайте мы домовимся праз вас, праз Верховный Совет, праз Ельцина, праз Совет Министров з нашага ўраду и переселим белорусов у Смоленскую в область. Да, это отлично. Но эта земля повинна быть под белорусским суверенитетом. Это значит, что Смоленская область уваходить у Белорусскую ССР, Беларусь. Вот. Да, вы знаете, я не против. Но это должно быть политическое решение. Ну, правильно? Але вы не супраць. Вы падтрымліваеце гэта? Падтрымліваю. Вот такие справы были. Сярод іх часам знаходзіліся цікавыя людзі і разумныя. Чалавек гісторыю Смоленшчыны ведаў. І ведаў, што это беларускі горад. Вот. Значит, только повинно быть политичное решение. И згаджаліся на суверенитет. Одно было пытанне. Одно. Вы знаете, мы ж сустракаліся з белорусскими державниками и господарниками. Узровень, конечно, вышэйшы, чем у нас. Ваши, так сказать, ваши кіруючыя вот, партыйныя таварышыны вышэй. Значит, зразумела, пра што ён гаворыць. Я кажу, что у гэтым не будзе праблем. Усё кіраўніцтва Смоленской области, оно застаецца як было. Кадровых, мы можем это договориться. Кадровых перепасовым боится, что он не будет начальником. Не будет. Это застанется. Вот. И можно принять разный статус. Можно вот некий статус некой экономичной, политичной автономии Смоленщины принять. Но суверенитет будет белорусский. Или может быть и так. Это все магчыма. Но мы вырытаем белорусов, они будут працаваць. Тут хорошие земли на Смоленщине. Мы вырытаем этих людей и поднимем Смоленщину, и у вас будет так само, ну, кажется, 1,5 миллиарда не стратится, все будет окей. Но такая вот была размова, и она была серьезная. Она была серьезная. И потом, улічаючи, что он так серьезно отнесся, мы, это я и депутат Трусов Олег, споткалися с кіраўнікамі, с депутатами и кіраўнікамі Бранской области, Псковской области, Орловской области. Это там, где есть белорусские этничные территории. Аж до Великих Лук и Вязьмы. Это Всходняя Беларусь. Это все ученые, Карские, это все, так сказать, зразумело. Это тут, я кажу, не проблема, только какие-нибудь там, ну, анальфабеты могут там нечто поднимать. Это элементарные речи. Вот. И вот, когда мы спотыкались с этими депутатами Верховного Совета и кіраўніцтвом Орловской, Бранской, Псковской, и, здаецца, еще Воронежской, там 4 человека были. И они все это выслухали и отнеслись довольно серьезно. Вельми стрымано, конечно, супраць никто не казаў, але казаў, что, ну, это идея, якую можно обмерковать
проаналізувати, ну, які рішення можуть прийняти. Ну, то, звісно, політичне рішення і все. Значить, і знову ж, люди віднеслися серйозно. Это я и знову ж кажу, що у боротьбі з комуністами, як кажуть, коли ви будете на узровні снайперського стріла, ви можете не перемогти. Треба йти на ближній бой. Треба з ними говорити. По-чоловічому, все ж люди. І так ми були у Верховному Совєті. Коли нам треба було ніякі голоси там чи що, то ми просто говорили з людьми, ну треба ж проголосувати, ну так же, а знаєте, Кебіч комбікарбов не дасть, це що там Кебіч? Як ми могли отримати їхні голоси, коли нас 30 чоловік, а їх 345? Їхніми голосами заборонили комуністичну партію, використали момент і незалежність проголосували одноголосно. Это по поводу, знову ж, що тут, пробачте, розне дурачье, там, от он там с ахашчиком, там то. Ну, що їм тлумачить людям? Це не політики, вони не розуміють, що це таке, чому треба, як кажуть, таких людей, які виступили супроти системи, вийшли. Їх не треба відпихувати, хай цю систему розшатують. Не треба це все робити. От. Так от, я вам розказав історію цікаву про Чорнобиль. Тоді я приїхав і спробував говорити з Дементєєм. Ну, можете, хто ведає Дементєя, можете собі уявити, що розмова не отрималася. Это чоловік, вони не розуміли, що це, як це. Це були люди, яким давали указання, і вони були той же Дементєй супроть незалежності. Яка незалежність? Що ви, а що ви там, фронт своє, ваш би флажки, там то. І от коли Горбачов почав проводити цю політику, обновлення Горовське це погоднення, обновлення СССР, провести ще раз, як кажуть, псевдообновлення, і був загад усім країнам, усім республікам прийняти декларацію об незалежності, і раптом їм приходить з Москви указання прийняти декларацію незалежності. У них була прострація. І вони не могли розуміти, на якому світі вони знаходяться. 90-й год, так. Вот. Это вот такі перипетії політики, які були в той трагічний час Чорнобильської катастрофи. Ну і був ще випадок, правда, він не продуктивний. Вот. У 91-му году делегація Народного фронту їздила у Штати і в Канаду. І в Канаді у нас були перемови з некоторыми людьми, з парламенту, там, з керівництва, вот, з міністерства, об тим, що коли ситуація буде безвиходна для нас, бо це 91-й год, ще був Совєтський Союз, це ми в Красовику були, то чи могли б ми сподіватися, що ми частку людей могли б переселити у Канаду, тому що Канада – велика країна, больше, чем Америка. Там только было 20 миллионов населенства. И там такие, ну, Манитоба, там те что. Можно было б оцелить этих людей, как они имели б там автономию певную, ось, політичну, економічну, і як ці ареали, кажуть, ну, заховати націю. Так само, серйозно це вислухали, але ніяких виводів вони не могли зробити, бо це демократія, треба ж, так сказати, з усіма порадитися, що можуть не вибрати, все, там зовсім друга система. Ну, але потім ми від цього відмовилися, бо не було потреби. І, звісно, при добре сконсолідованій нації, це був би вихід. Коли б це відбулося з білорусами, я думаю, праз 2 покоління була повна асиміляція. Нічого б не отрималося, бо треба мати національну свідомість, не тільки працювати, опрацьовувати землю, не тільки бути, але треба ще розуміти, як от Квебек тримається, знаєте, на от хоче незалежності тримати. Вот, там цікаво це все. Так от, ми шукали різні виходи, як вирятувати наш народ від вимирання. И потом это Чорнобильская наша одна была организация, и была другая организация. Первая называлась «Дети Чорнобиля», другая «Дети Чорнобиля Беларуси». Первая найбільш за межу вивозила дітей, другая по Білорусі працювала. Так само за межу вивозили, але більш рідко. Вот. Другую организацию узначаливала Галина Федоровна Ващенко.
Вот. Ну, я ездзіў якраз вот з гэтай арганізацыяй па чарнобыльскіх этих раёнах. Ездзіў, каб проста бачыць, я кажу, на свае вочы пагаварыць з людзьмі і бачыць, што ёсць. Вот. Бо калі мы праводзім такую палітыку, то не можа быць абстрактных гаворак. Трэба канкрэтна бачыць, як людзі жывуць, што яны гавораць. Мы дапамагалі не толькі чарнобыльцам, мы дапамагалі ўсім сірацінцам, дзіцячым дамам, Салігорску, скажем. У Менску былі дзве такія сірацінцы, дзе аддавалі дзяцей, ад якіх адмаўляліся бацькі. І адмаўляліся па розных прычынах. Часцей за ўсё, што дзеці былі калекамі. Вот, нарадзілі дзіця калечку без ручкі, без ножкі. І у гэты сірацінец. Все, адмовіліся, што з яго будзе, не знаю. Вот мы гэтых усіх дзяцей падтрымлівалі. Метадычна завозілі прадукты, завозілі ўсё. Вот то, што іх падтрымлівалі. У Менску, я помню, хлопчык, завуць яго Ігор, все запомніў, таму што ўразіла. У яго ножак няма, яго ласты. Ён на ластах, а ручкі ёсць. Яму, ну, можа, так ужо гадкоў 9 было. Ён на гэтых ластах разумнейшы хлопчык. Інтэлект ёсць, усё, разумны, кемлівы. Бацькі адмовіліся. І вот такіх шмат. Ну, ёсць зусім, што з хваробай там Дауна, ўсё такое. І там тыя нянечкі, тыя людзі нашыя, жанчынкі, там, лекары, з такім клопатам, яны так любяць гэтых дзяцей, гэты гарок з ластамі, ўсё. От іх, дзе былі чарнобыльскія тыя дзеці, вы бачылі тут на экране некаторых, на кропельніцах, усё. Мы таксама былі і там. Вось. Вельмі шчыра і балесна нашыя людзі адносіліся адзін да аднаго. Вот этих дзяцей, этих хворых, усё гэта. Бо я на захадзе ўсяго пабачыў. Разумееце? Таму, ну, наш народ нават вот за гэта, што ён душу аддае другому, вот, трэба любіць. Это дзівосны народ. І вот такое няшчасце на мільёны людзей трапілася. І такое начальство. І гэтак вот было ўвесь час, трэба было з гэтым змагацца. Значыць, гэтае заканадаўства, якое мы прынялі, паўтараю, што, конечно, яно недасканалае, але тым не менш яно дало магчымасць людзям выжываць. Людзі атрымлівалі нейкія грошы, дапамогу, вітаміны. Нашы арганізацыі, дзяржава гэтым не займалася, толькі гэтыя фронтаўскія арганізацыі вывозілі дзяцей за мяжу. Вот. Ну што, дзеці там пабылі, свежыя прадукты, ўсё. І калі дзіця месяц прабудзе на свежых прадуктах, то ізатопы з яго выходзяць. Ён ужо прыязджае больш чыстым. А калі увесь час есць яду з ізатопамі, ну то яны псуюць ныркі, сэрца, ўсё. Разбураюць радыактыўна, ўсё. Вот. Што далей робяць камуністы? І зноў жа з Масквы. Значыць, землі гэтыя, яны выведзены з севазвароту, часткова, з сельгасугоддзяў. Загад быў такі: змешваць мяса чыстае з Беларусі і радыактыўнае. Калі там, допустим, у мясе 15 кюрэй, каб атрымалася там 2 кюрэй, допустим. І гэтым кармілі весь народ. Я думаю, тут людзі адукаваныя, цудоўна разумеюць, што такое калектыўная радыяцыя. Калектыўная доза радыяцыі ёсць такое. Гэта вельмі небяспечна для папуляцыі, для нацыі. Маленькія дозы радыяцыі ўспрымаць, яна ж размеркавана па ўсёй нацыі. Это не на кожного канкрэтно, а канкрэтна ўся нацыя робіцца хворая, нараджаецца. І мы бачым, што з намі адбываецца. Якое нараджэнне, ўсё. Мы ж это бачым. І это пачалося раней. Это пачалося яшчэ ў 50-е гады, да яшчэ раней, акрамя генацыду, яшчэ былі выпрабаванні тактычнай ядзернай зброі ў Беларусі. Дык вот, такая была палітыка: змешваць чыстыя прадукты і нечыстыя, і заражаць усю нацыю.
Бо ў навуцы, паўтараю, элементарна зразумела, калектыўная доза радыяцыі вельмі шкодна для папуляцыі ўсей. Это не можна рабіць. Калі частка людзей будзе есць, скажем, заражаную, а частка толькі чыстую, то гэта добра. Але калі ўсе будуць есці, папуляцыя падае. І гэта рабілі, і плеваць ім на навуку. А чаму так рабілі? Вот яно улаштоўваецца ўсё вот гэта, вот, што вы бачылі на экране, што гэта не людзі. Вот, улаштоўваецца, што это беларусы і украінцы. Усё гэта улаштоўваецца ў адзіны погляд, што людзі толькі расейцы. Астатнія гэта недалюдзі. Можна так рабіць. Лукашенко прадоўжыў гэтую палітыку. Адбываецца тое самае. Ён увёў усе зварот тыя угоддзі, якія былі рэдактыўныя. Ну, там зменшылася радыяцыя, бо цэзій паўраспад адбыўся, скажам, але радыяцыя яшчэ моцная. Это, кажуць, праблемна, но ён увёў это. Ёсць прадукты заражаныя, афіцыйна змешваюць. Потым рускія фірмы, якія сюды прыйшлі, робяць тут все. Яны таксама ў Маскву пасылаюць чыстыя прадукты, і Масква атрымлівае толькі чыстыя, гандаль жа ідзе малаком усім, так? А змешаныя прадукты ідуць на Беларусь. Хорошыя, смачныя, але беларуская нацыя і есць шкодныя прадукты. У Маскву ідуць толькі чыстыя. І гэты Лукашенко все это ведае, яны праводзяць тую самую палітыку геноцида, скрытага, паступовага, перспектыўную, якая пачалася разам з чарнобыльскай катастрофай. Вот такая палітыка, мы ўсё это бачым. Ну і далей. Аказалася цікавая рэч, што ў зонах, дзе не было выпадання, дзе не пускалі воблакі, дзе не было ападкаў, вельмі высокая радыяцыя. Вот это, скажем, Жыткавічы, каля Лунінца, это Альманы вядомыя, вось, на Берасцейшчыне, Лельчыцы. Калі я быў дэпутатам, прыходзіў адзін чалавек, прынёс мне цэлую папку свайго даследавання, а вынік у 50-х, дакладней у 60-х, 65-66 год, там было выпрабаванне тактычнай ядзернай зброі. Калі мне было 20 гадоў, у 64 годзе я быў у Глушкавічах. Это вёска апошняя перад Украінай. 5000 насельніцтва. І там мне расказвалі, як высялялі вёскі войска, рабілі нейкія там узрывы, эксперыменты. Так вот, высвятляецца, што гэтая радыяцыя, яна паходжання значна ранейшага. Чарнобыль, як кажуць, наслоіўся на гэтую радыяцыю, і калі пачалі вывучаць, ужо вучоныя ўзяліся, яны адкрылі гэты пласт радыяцыі. Адкрыў Юрый Бандажэўскі. Што было з Юрыем Бандажэўскім? Прыдумалі некую лухту там яму і ў турму. І выручыў яго, 6 гадоў адсядзеў, але яго міжнародная супольнасць выцягнула. Вот. Так вот, Бандажэўскі, ён вучоны, это вучоны міжнародного класа. Ён даказаў шкоднасць вось этой малой радыяцыі і гэтай калектыўнай дозы і даказаў, што ранейшае выпрабаванне тактычнай ядзернай зброі народ нічога не ведаў, все было скрыта. Высветліліся факты недавно, якія былі раней невядомыя. Оказывается, в 70-х годах по Беларусі было даследаванне малака аб колькасці цэзія ў малаку. Хто даў такі загад? Это ж быў Савецкі Саюз, трэба было даць загад нейкі. Акадэмія навук, яна працавала з бюджэта, і былі заказы ад Савета міністраў, якія тэмы распрацоўваць. Значыць, это быў нейкі загад. І па ўсёй Беларусі было даследавана малако, і высветлілася, што практычна амаль па ўсёй Беларусі, але асабліва вот у гэтых зонах, колькасць цэзія ў малаку ў 100 000 разоў перавышае норму. 70-й год была выпушчана кніга. Яна была знішчана, спачатку знята, і была знішчана. Вот такія факты. Вот. І зноў жа, моя тэма паказаць, як Чарнобыль уздзейнічаў на здароўе людзей і на палітыку.
Чорнобыль одночасно був політикою Російської імперії. А з нашого боку, це була боротьба за наше виживання. І так само була політика. Вот. Ну і у Верховному Совєті дзейнічала ось ця комісія, яку була створена по нашому патрабаванню. І там було шмат фронтовців. От, ну, большасць камуністаў, конечно, было. І тим не менш, эта камісія працавала сур'ёзна. У чэрвені 91-го года было разгледжано вынік этой камісіі. Яна прадставіла, цэлы дзень это быў разгляд, прадставіла Верховному Совету, што было напрацавана камісіяй. Выступали депутаты фронта, выступали маскоўцы, і задача ставілася такім чынам – прыцягнуць да адказнасці злачынцаў за Чарнобыль. Это і Слюнькоў, это і такі Камай, які быў у Гомелі. Вот это ён дэманстрацыю дзіцячую рабіў. І яшчэ некалькі канкрэтных камуністаў, якія ўсё ведалі і ўсё гэта рабілі. Конечно, не ўдалося. Потому что яны галасавалі, іх было большасць. Вот. І, конечно, это зрабіць не ўдалося. Тым не менш, камісія вызначыла шмат такіх істотных моментаў. Дакумент гэты застаўся у Верховным Совете. І ён меў уплыў на то, што былі факты пазначаныя і былі названыя злачынцы. Ну, з нашага боку они больш былі названыя. А з боку камісіі Вячэрскага была названая праблема і факты, і асоба без названня прозвішчаў. Прозвішча мы агучвалі. Вот. Для народа гэта было важна. Это не была поўная сатысфакцыя, але все-таки я вам расказваю, як ішло змаганне, вот, і як Верховны Совет вымушаны быў рабіць то, што мы патрабавалі. Конечно, до конца гэта не было даведзена, потому что яны не маглі асудзіць самі сабе, бо это была ланцуговая рэакцыя, іх бы ўсіх трэба было пад суд аддаць. Не ўсіх, но бальшыню. Вот. Тым не менш, гэтае пытанне яны не маглі адкінуць. Не маглі. Гэта пытанне абмяркоўвалі, людзі это бачылі. Вось паседжанне этого Верховного Совета, якое было ў 91 годзе, тады ўжо камуністы апамяталіся, і не было прамой трансляцыі. Я вам расказваў у пачатку. І вось потым, калі ўжо і Лукашенко прыйшоў, многія выступы, многія дакументы на відэо, яны былі размагнічаны. На смецці знайшлі, калі ўжо быў Лукашенко, выкінутая на смецце стэнаграма Верховного Совета. Вынішчалася тое, што сведчыла аб злачынстве. Просто вынішчалася, так як вынішчаюць бібліятэкі пры Лукашенко, это вы ўсё ведаеце. Камуністы рабілі тое самае, але яны зрабілі спецхраны, спецфонды. І літаратура, якая мне падабалася, у адным экземпляры была ў спецхране. Гэтыя проста знішчаюць. Дык вот, з той сесіі астаўся толькі адзін дакумент. Сергей Навумчык запісаў гэта на відэо. І вот это адзіны дакумент, які астаўся, ўсё знішчана. Вот. Я хочу вам прадэманстраваць, каб вы убачылі, як кажуць, напружанне і убачылі, што гэта было столькі гадоў таму, якія пытанні падымаліся. Вот. Я б тут хацеў бы паказаць некалькі выступаў. Ну, яны даволі, можа, доўгія будуць для вас, там па 10 минут некаторыя. Вот. Але я думаю, варта, бо гэта унікальныя дакументы, якія варта паслухаць. Ёсць мой выступ, дзе я кажу пра такія пытанні стратэгічныя, важныя ў чарнобыльскай сітуацыі, бо тут яшчэ было адно, што ў сакрыцці гэтых дадзеных было зацікаўлена не толькі КПСС, але і МАГАТЭ. МАГАТЭ, калі так груба сказаць, міжнародная мафія атамная. Вот. Яны былі зацікаўлены,
каб гэты бізнес, як кажуць, каб ён прадаўжаўся, бо это падважвала ўсю іхную, як кажуць, работу. МАГАТЭ валодае 500 мільярдаў, калі ўзяць 500 этих станцый, якія былі, па мільярду адна, допустим, это прыблізна, даляраў. Вот, мелі вялізны капітал, і яны канкрэтна супрацоўнічалі з КПСС. Яны канкрэтна прысылалі сваіх экспертаў да нас. Вот. Эти эксперты вельмі такую займалі пазіцыю хітрую, каб паказаць, што нічого страшного не адбылося. Так сказаць, это і з такім важным відам міжнародных экспертаў. Это вельмі шкодная была пазіцыя гэтых экспертаў, вельмі шкодная. Вот. Мы таксама з імі змагаліся. Мы былі з імі ў канфлікце з этой міжнароднай мафіяй. Наши чарнобыльскія камітэты, яны вывозілі дзяцей, скажем, Галина Фёдоровна Ващенко, она вывозила детей, была в Италии, была такая графиня Макулята. Эта графиня финансовала привоз этих детей, дети там жили, оздоровлялись, и все. Их зробили анализы, их доследовали, все. И оказалось, что все эти анализы, доследования, яны и шли только для МАГАТЭ. Но как раз вот Галина Федоровна подняла там великий, кажут, шум, что это наша, как кажут, интеллектуальная маемость. Это наши дети. Что в эксперименты проводят? Нам вы повинны дать свои доследования, мы повинны ведать. А они робили доследования, и потом давали это МАГАТЭ, и неколи на Чернобыльской сессии был выступ, и что вот документы показывают, ничего ты знаешь. Это фальсификаторы были. Конечно, после того, когда их, как кажется, вот так зловили, все, больше графиня Макулята Чернобыля не цікавилась, и дети больше не цікавили. Это и снова я хочу показать, что не просто тут коммунисты, тут еще был и такие, как МАГАТЭ, такие певні заходні підходи, щоб заховати свої інтереси. Вот. Тому вот у своїм докладі я там так само про це казав. Мы выступили практично вся оппозиция. Это было шмат. Коммунисты выступали. Вот. И мы размерковали темы. Я тут хочу вам показать выступ Голубева. Это ведомый депутат был. Валентин Голубев, он свою тему присвятил тиску на сумление коммунистов. На сумление, на правду. Это ж мы, тут все. Да справедливость. Все. И он так это построил всю свою побудову. Треба було так робити, але це ілюстрація, що це абсолютно безкорисно. Ніякого сумління немає, нічого. І ви це бачите. Ви це бачите тут так само. І так само ще такі цікаві елементи, що були люди, які, скажімо, Шушкевич, він був до опошнього, кажуть, слова, був супроть незалежності Білорусі. От тут буде книжка «Сесія незалежності». Хто може купити, там убачиться. І стенограма сесії. Там все написано. Це документ. Стенограма – це документ. Вот. Так от, він підтримував так само Москву, підтримував 35-берную концепцію. Усю ту хлусню, яку видавали міністерства, ті Савченки там, ви не пам'ятаєте, хто це був. Це все ті комуністичні жулики, які давали інформацію, яка, кажуть, все хорошо, прекрасная маркиза. Люди вимирають, діти хворі, лейкемія у дітей. А вони говорили, що статистика говорить, що все очень хорошо. Вот. А мы користалися статистикой непосредственно. Мы ездили в районные больницы. Мы это знали, что як відбувається тоді. Вот. І от тут так само бачите тут таку пікіровку, вот, щоб поглядіти, які ж позиції займалися люди, на яким стані нам приходилося тоді змагатися. І опошнє, я вже на опошнє вам показати, але сьогоднішній день. Вот. Эти проблемы застаються, і я про їх скажу після прогляду фільмів. Коли ласка, 2, 3, 4, 5. Валентин Голубев, народний депутат 15 округа, представник опозиції Білорусі. Не то я.
Не Голубєва, перший Познякін був. Кроком по викриттю радіаційного злочинства, вчиненого над білоруським народом. Давайте зададим себе питання, у чим причина, що жахливі виники Чорнобильської катастрофи на Білорусі закрили одразу після
Ну, гэта такое было тараннае выступленне і спецыяльна яно было зроблена. А зараз вы паглядзіце аспект звяртання да маральнасці вот гэтых людзей, якія пазяхалі і смеяліся. Валентина Голубева. Народний депутат 15 округа, представник опозиції Білоруського народного фронту. Поважаний старшиня, шановні народні депутати, дорогі наші виборщики, які зараз слухають трансляцію. Те, що відбувається у нашій залі учора після обіду і сьогодні зранку, вельми страшно і болюче. Учора було страшно сидіти в цій залі і глядіти, як велика кількість людей, відказаних у многих за те, що відбулося, які зараз там працюють і ведають, що не все то робиться, що треба для врятування людей, ніхто із них не вийшов сюди і не сказав, так, ми зробили в 86-му ці помилки, ми винуваті, але ми не могли зробити інакше. Так нам приказывала партия, неправильно ли приказывала, ей приказывали з Москвы. Мы не могли зробити інакше. І зараз є помилки. Дорогі депутати, дорогі люди, зробили ми помилки. Ну так відбулося, зараз ми так робити не будемо. Що зараз відбувається? Що ви робите? Ви шукаєте винуватих в опозиції, тих людей, які з першого дня пробували розказати правду. Узнять народ, поднять, щоб люди зрозуміли, що нас дурять. Ви шукаєте винуватих серед учених. Ви вспоминаєте ім'я поважаного народного депутата, академіка Коноплі, який з першого дня забив тривогу, який зробив більше за всіх вас. Для того, як сказати ту правду, ви знайшли ученого тут. Ну це ж можна винуватого тут, це ж можна так робити. Яка ж сила заховувала правду? Хто нам забороняв говорити правду людям? Хто нам забороняв правду друкувати у пресі об тим, що відбувається? Успомним, що було 2 роки назад, коли в городі Менську тисячі людей з 26 красовика вийшли на площу Леніна. Як нас не випускали з роботи, як ми не вийшли сюди. Як нам заборонили провести мітинг у цей день і сказали, що будуть карати кримінальною відказністю. Люди прийшли, тисячі людей, і як не карали, прийшли з транспарантами і зробили годину смутку. Люди годину простояли, не сказавши ні слова, тримаючи в руках свічки і плачучи. Тут були не тільки меншуки, були представники з усіх забружених районів Білорусі. А що зробила влада? А влада в цей час вывела на площу ім'я Леніна у Менську воєнний духовий оркестр і грала усю эту годину бравурні марші. І так можна було робити, і так треба було робити. Я зараз хочу сказати, можливо і правда, не треба таких вже усіх робити винуватими. Але давайте, коли ми народні депутати, коли ми говоримо, що правова держава, давайте виходити з одного принципу. Коли є злочинство, яно повинно бути покарано. Коли є злочинці, яны повинні бути покарані. А склад злочинства є. У гэтым годі, 27 красовика, у минулым годі, у Менську і у Києві пройшов Народний трибунал, де присутничали відомі юристи, відомі учені, люди з тих районів, які розказували, як їх дурили, як їм писали у їхні медицинські картки зовсім не ту інформацію, як їм забороняли лечити дітей, як членам партії забороняли виводити після аварії дітей з цієї зони, виключаючи їх з партії. Так не треба розібратися, що це робили правники. Це була і злочинна халатність. Це і було несумненне свідоме злочинство. І про всіх цих людей треба говорити. Зараз представники Центрального комітету Комуністичної партії говорять, що було таке указання з Москви. Так, вони робили те, що говорили з Центрального комітету Комуністичної партії Совєтського Союзу. А коли зараз вам скажуть знову робити те, знову буде так само.
Я задавав питання, я не хотів вчора виступати, я задавав питання поважаному господару старшині комісії, народному депутату Вячевському. Що він давав за звістки? Що було за посідження ЦК Компартії Білорусі і Совета міністрів Білоруської ССР, які вирішили після рішення Верховного Совета протягувати сіять на забруджених землях. Что это такое? Ці не злочинство это. Это уже злочинство супроть народа, супроть нации и сведомое. И я прошу прокуратуру Белорусской ССР узбудить криминальную справу по этим пунктам злочинства. И не забывать, что у нас так само есть закон, мы приняли об основных принципах народовладия. Я пропоную поважаному Верховному Совету унести такий пункт и в постанову Верховного Совета Белорусской ССР. Чему я еще раз хочу сказать, никто из вас, поважанные народные депутаты, поверьте, я никого не хочу называть прозвище. Чему никто, окромя народного депутата Сушкевича, не взял на себе вину? Але он просто журналист. Але он признал, что яны могли быть больше рашучими. И не можете вы сказать, что ви так само могли робити по-іншому. І зараз ви будете робити по-іншому. Це ж можна зробити. І це треба зробити. Які вам ще треба докази? Ви ж бачите, що люди хворіють, діти хворіють. До речі, Білоруський народний фронт перший почав виводити цих хворих діток за межу. Перший узняв серед міжнародної супольності цю проблему. Вам не подобається? Коли ласка, проверьте, ці Компартія Білорусі, ці Білоруський народний фронт розказав правду. І люди хай зараз чують. Так, я депутат від Народного фронту, депутат від опозиції. Так, у мене вельми мало можливості вийти до людей і довести свою інформацію. Коли партійна преса пише неправду про нас, і ми звертаємося туди, коли артикул, свій отказ нам відмовляють. Так, у нас засталася парламентська трибуна, і сьогодні є можливість у мене сказати те, що я думаю, як воно є. Коли у вас будуть аргументи опровергнути мене, коли ласка, виходьте на цю трибуну і давайте цивілізовано, культурно будемо сперечатися. І не тільки тут, можна на радіо, на телебаченні, у працівних колективах. Давайте, але цивілізовано. Давайте не будемо ображати один одного. Вас тут більше, поважані депутати-комуністи. Ви можете закричати, затоптати, ви можете говорити на нас любими словами, і більшість з вас це підтримає. Але давайте думати про своїх людей. Поважані комуністична більшість, я вас підтримую тим, що комісія поважаного депутата Вячевського не допрацювала. Ця комісія створена не для того, як ви говорили, щоб сказати, як нам легше там робити, і скільки треба цегли і дошок, побудувати яку-небудь вёску. Для этого в Верховном Совете есть специальная комиссия поважаного депутата Смолера. Обовязок комиссии по оценке деятельности особов у связи з ліквідацією аварії на Чорнобильській АЕС. Головне було показати, назвати ті прозвища, ті організації, які зробили злочинство, і винести нам на сесію. Шкода, але комісія цього не зробила, і я думаю, вона ще повинна працювати. І я хочу зауважити ще один такий момент, що на нашій сесії зараз, сьогодні зранку, вельми активно йде менавіта ось ця підміна. Підміна роботи комісії, яка повинна була назвати прозвище відказаних за зроблене злочинство, спробою замінити гуторками об тим, що ще треба зробити і що мало цегли того всього другого. Давайте розберемося, хто винуватий, і кожен винуватий повинен бути покараний. І все ж таки, я ще раз звертаюся до вас, поважані депутати-комуністи. Я не хочу вас усіх покривдити, не хочу покривдити шарогових комуністів, але оценку діяльності Центрального комітету Комуністичної партії Білорусі ми повинні дати. І як дати оценку діяльності цієї організації по сокриттю правди.
Гэта было зроблена, і калі Верховны Савет гэтага не зробіць, гэта будзе зноў, можа, не злачынства, але не добра перад нашым цярпялівым народам. Дзякуй за ўвагу. Выбачайце, калі што не так. Это для той, яка була атмосфера, якою було змагання. Це вже історія. Ви бачили, як депутати слухають? Газетки читають, там говорять. Це все комуністи. От. Ну і можна ще фрагмент, як Голубів потім вирішив їх ще поставити на шлях істини. Коли ласка. Спасибо, поправить. Володя, 106 гадоў, гэта ўжо доўга, але людзі, слухае Беларусь, у гэтым годзе кіраўніцтва кампартыі Отключили микрофон. Ну, я думаю, ви відчули гэтую атмасферу, в якой прыходзілася змагацца за Чорнобыль з гэтымі людзьмі, якія абсалютна, кажуць, усё роўна. Яны адчувалі, што іх шмат, іхная сіла. Можна яшчэ адзін фрагмент паказаць з новымі асобамі. Ён ненадоўга. І цяпер, паважаны Зянон Станіславович, я лічу, што вы зрабілі вельмі многа для адраджэння беларускай культуры, беларускага самабыту, беларускіх традыцый. Але, калі ласка, не рабіце заключэнняў з нагодай падзеяў, якіх вы, прабачце, якіх вы не разбіраецеся. Прабачце мяне за гэта. Я хочу, тут ужо вам говорил, я трымаю показчик. Вы ведаете, я увесь час занимаюсь этой справой. Основные показатели здоровья населения Гомельской и Могилевской областей. Когда возникло это питание, я звярнуўся до Казакова, поважанного министра аховы здоровья, и атрымаў гэтыя матэрыялы. И я хочу вам привести дадзеныя, як смяротнасць дзіцячая у Веткаўскім районе менялась за апошнія годы. А вы сказали, что она возросла в 5 разов. Это статистика докладная. Это у 10 нават разов. Слухайте, поважанный Зенон Станиславович. 1976 год на 1000 народившихся живыми у Гомельской области, у Ветковском районе померло 36,9 человека детей. 77 год 36, 78 22,9. Я могу пройтись по всем годам. Слухайте, что было далее. 85 год до аварии 27,6. 86 12,3, 87 12,9, 88 29,3, 89 15,6. Где же эта смяротность? Ведаеце, это вельмі высокая адказнасць. У меня есть прапанова у проект постановы. Пункт 2. Пасля слоў прокуратуры Белорусской ССР уставить наступное значение. Читаю полностью. Прокуратура Белорусской ССР узбудить криминальную справу по факту створения штучной секретности вокруг вынікаў Чорнобильской катастрофы, что привело до страты здоровья людей, а так само по факту засявания земель у радиоактивно-зараженных зонах и постановы Бюро ЦК КГБ от 28 июня 1990 года. Провести расследование и далее по тексту. Тлумачение. Что дотычить выступления шановного депутата Смолера, то я повинен сказать, что у 90-м году были засеяны все земли насуперак постановы Верховного Совета БССР. И господари спасывалися якраз на постанову Бюро ЦК КГБ. Зараз так само землі засіваються і посилка йде на эту постанову. Поскольку існує явне порушення закону, порушення постанови Верховного Совета з боку ЦК, тому необхідно розслідування. І цей пункт буде методзгодним у этой постанове. И я прошу меня не перебивать, у меня еще есть час. Я 3 минуты маю. Я еще не закончил, я прошу меня не перебивать. И опошнее,
по поводу пассажа шановного Станіслава Станіславовича. Шановний Станіслав Станіславович, у справі медицинської статистики ми з вами розбираємося одноліково. Тільки справа вся тим, що ви керуєтеся зв'язками Міністерства охорони здоров'я, а я керуюся непосредственно зв'язками, які отримую з медицинських установ Вєктовського району. Ви ведаєте, що наша охорона здоров'я керується інструкціями Мінздрава СССР об закритті зв'язок. І менавіта зв'язки, які давав наш Мінздрав, повздійничали на ті постанови, які прийняв МАГАТЕ. І об этом шановний депутат Снойдер якраз і говорив. Об той нерозберися у статистиці, яку давав наш Мінздрав. Що дотичить тих зв'язок, які говорив я, то я вам приведу ще некілька зв'язок, які невідомі вам. У 90-м году у Вєктовському районі народилося 326 чоловік. Померло 581. За 3 місяці 91-го року народився 61 чоловік. Помер 171 чоловік. Спасибо. Прекратили. Ну, я хотів показати вам трошки ту епоху і ту ситуацію, якою відбувалася ця нероўная боротьба вот з гэтымі людьми. І тим не менш, шмат што тады удалося зрабіць, выявіць і шмат уратаваць і дзяцей, і людзей. Зараз ўсё гэта адменена ўжо даўно гэтым рэжымам. Ліквідатары не атрымліваюць ніякіх грошай, ніякой дапамогі. Увогуле гэты інстытут ліквідатарства Лукашэнкам знішчаны, а гэта тысячы людзей, якія давалі здароўе і жыцці нават. Вот. Таксама ніякой дапамогі не маюць людзі ў Чарнобыльскай зоне, натуральныя дзеці, засяваюцца тыя плошчы, якія не пажадана засяваць, і шкодныя прадукты радыяцыйныя змешваюцца з чыстымі. І гэта ўсё ідзе беларусам. Вот. Конечно, і калі гэтыя прадукты есці, і год, і два, ну не памрэш, але паступова агульнае здароўе нацыі, яно горшае. Уявіце сабе афіцыйна статыстыка, якая не распаўсюджваецца, але яна ёсць, яна была, яе скрылі. Да прызыўнікаў, якіх бяруць у войска, рэкрутаў нашых маладых людзей, 70% хворыя, іх бяруць у войска, але здаровыя толькі 30%. І прытым это не абавязкова, каб была белакровие, там, рак і так далее. Это розныя хваробы. І асабліва сэрца, сардэчна-сасудзістыя, там ныркі, гастрыт, это ўсё звязана. Потому что это изотопы, якія ёсць радыактыўныя, яны руйнуюць увесь арганізм. І вядома, на якія органы яны ўплываюць, яны накапліваюцца, асабліва ў маладым узросце. За гэта ўжо столькі ўзнікла праблем з гэтым варварскім рэжымам, што пра гэта ўжо па гэта не пішацца, ўжо і забыліся. Але Чарнобыль нікуды не дзеўся. Ён з намі, ён нікуды не дзеўся. Плутоній, які выпаў у межах 100 кілометраў, таму што это цяжкі элемент, ён пры раскладанні, на трачанні бета-выпраменьвання, ён ператвараецца ў амерыцый. Амерыцый раскладаецца паўраспад 6000 гадоў. Ён радыактыўны тым, што ён дае альфа-выпраменьванне. І вот альфа-выпраменьванне амерыцыя па параўнанню, як сёння, на сённяшні дзень, і з 86 года узрасло на 50%. У 67 годзе будзе каля 70%. У 86 годзе, разлічана, это праз 100 гадоў пасля аварыі, альфа-выпраменьванне амерыцыя 240%. Вот у тых зонах, а там людзі жывуць, яно павышаецца пастаянна, і нічога з гэтым не зробіш. Это зоны, кажуць, там, дзе не можна быць. І нічого з гэтым не зробіш, таму што, паўтараю, паўраспад
покуль весь плутоний не кажут, не выйдя на это, вот, а мы отрымливаем вот такую вот смерть. Ну, кажуть, она повольная. І ў рэчышчы гэтага Чарнобыля, пра які гэтае пакаленне ўжо забыла, відаць. Але вот паглядзіце, што было, вы глядзелі на экране, як што это такое. І колькі смерцяў, колькі хворых людзей, колькі дзяцей. Я гэта ўсё бачыў, паўтараю, я ездзіў па гэтых, па бальніцах, я это ўсё бачыў сваімі вачыма. Это ўсё праўда. І гэта нідзе не дзелася. Яно ў другіх маштабах, але яно ёсць. Здароўе нашай нацыі вельмі пагоршылася. Віной Чарнобыль. І што цяпер? Ну, это геноцид. Скрыты чарнобыльскі геноцид. І што цяпер? А цяпер вы бачыце, што адбылася спачатку ўнутраная акупацыя, праводзілася палітыка ў інтарэсах Расіі, і энергетычная, все. Это все бачили, это не скрывалось. Это тая группа, той режим, он не скрывал своей политики. Они обзывали себя сапраўдными такими там русскими, как они там все называли, русскими со знаком якости. Вот. И знішчалі наши школы, мову. Все это на наших вачах адбывалася. І зараз яны вось гэтыя пратэктары чарнобыльскія, якія былі пастаўлены нашым заканадаўствам, яны знішчылі. І зараз это ідзе на ўвесь народ, і людзі ўжо пра гэта забылі, некаторыя нават не ведаюць. І няма ніякіх даследаванняў. Калі будзе вольная Беларусь, усё вернецца. І все даследаванні, все будзе вернута. І асобая палітыка ў адносінах да дзяцей, да людзей, все, бо трэба нацыю ратаваць. Цяпер, конечно, ёсць небяспека вайны, і як бы пра гэта ўжо не думаецца, тым больш, што рэжым заявіў, што уводзіць ядзерную зброю ў Беларусь. Спачатку тактычную, а потым і стратэгічную. Аб этом уже заяўлена. Вот. Што гэта такое, тлумачыць не трэба. Фактычна, гэтыя злачынцы, яны зрабілі наш народ закладнікам Чарнобыля, а цяпер робяць закладнікам расійскай вайны. Яны робяць нас закладнікамі, сплаўляючы сюды атамную зброю. У дактрыне НАТО ёсць такі пункт, што у конфликте с Россией, у ядерном конфликте с Россией, с Советским Союзом было записано, магчымасць прымянення ядерной зброі на трэціх тэрыторыях, у трэціх краінах. Так вот, гэта ўжо ствараецца. Гэтыя злачынцы, Путін усе не ведаюць, што. Яны уводзяць сюды ядерную зброю, адсюль, так як па Ўкраіне кидаюць ракеты, адсюль можа быць ядзерны удар, а удар-адказ будзе па трэцяй тэрыторыі, па нас. Это на наших вачах адбываецца. Іншага варыянту няма. І хочуць яшчэ увесці стратэгічную зброю. Стратэгічная зброя – это вельмі магутныя ракеты, якія нацэленыя на дальнія гарады, на разбурэнне інфраструктуры і разбурэнне дальніх дзяржаў ворага. Мы не вядзём такой палітыкі, як вёў Савецкі Саюз. На што Беларусі стратэгічныя ракеты? Што мы па Амерыцы будзем страляць? А тактычная зброя, яна цалкам будзе ў распараджэнні расійскіх генералаў. Бо на тактычную зброю кнопкі няма. Это вырашаюць палявыя камандзіры. Тыя, якія будуць тут, якія ўжо ёсць у Беларусі. Конечно, узгадненне некае можа быць з Масквой, нанесці ядзерны удар ці не, але рашэнне у іх, у генералаў, а не ў Пуціна будзе. Аператыўнае рашэнне у вайскавікоў будзе. Сітуацыя можа стварыцца такая, што Лукашенко прыме аператыўнае рашэнне. Это ж ёсць такі Белаконёў, генерал, які сядзіць у
у палацы. Ён сказаў, за аднаго забітого гэбіста 100 беларусаў расстрэльваць. Ну, ўжо то чулі. Вот мысленне у іх. Вот такія вот генералы, вот, якія будуць, якія будуць распараджацца тактычнай ядзернай зброяй. Яны могуць прыняць рашэнне. Больш таго, яны могуць прыняць рашэнне, махнуўшы на Пуціна. Вот вынік. Значыць, пачалі з Чарнобыля ядерно, і зараз нашу краіну зрабілі закладнікам. Гэта тэма палітычная, тэма выжывання нашай нацыі больш небяспечная, чым Чарнобыль. Таму што калі яна здарыцца, то катастрофа можа адбыцца незваротная. Краіну проста могуць знішторыць. І майце на ўвазе, вы жывеце, вы адчуваеце, нікому да нас няма ніякай справы. Мы дыскрымінуемся па ўсім свеце, дыскрымінацыю бачым. Ніхто колькі мы крычым, гаворым аб прызнанні акупацыйнай краінай, аб вывадзе этой зброі, ўсё. Все праінфармаваны, інфармацыя ёсць у іх. Поўная цішыня. Нас зрабілі ахвярнай краінай. І толькі мы можам выратаваць самі сябе. Толькі мы. Не было ў свеце іншых прыкладаў, як толькі гэты. Ніхто дзяржаву Ізраіль, акрамя габрэяў, не ствараў. Толькі яны самі стварылі неверагоднае. Яны самі. І пачалося, дарэчы, у Беларусі. У віленскіх агранамічных школах ад Беларусі пайшло. І першыя пайшлі, піянеры паехалі туды. Толькі на сябе спадзяваліся. Тое самае ірландцы, все толькі так. І вот гэтую лекцыю, якую я паказаў, хацеў вам паказаць эту эпоху па Чарнобылі, мы пераводзім у сучасны стан. Бо фактычна гэта працяг Чарнобыля, працяг того геноцида. Бо гэта рабіла Расія. Гэта рабіў той жа Мордар. Толькі тады яны былі з камуністычнымі білетамі. Цяпер яны проста рускі мір. Але палітыка тая самая, той же самы падыход. І цяпер абсалютна нахабна, это ж нават не Лукашенко вырашаў. Путін же сказаў, мы увядзём ядерную зброю. Не ён же нават сказаў. Все, акупанты распараджаюцца нашай зямлёй. І на чарзе увядзення стратэгічнай зброі. Поўная цішына. Нема рэакцыі асабліва. Ні в Злучаных Штатах, нема рэакцыі. Это надзвычай важная падзея адбылася. Так як акупацыя Беларусі, калі захапілі гэты плацдарм, генералы натаўскія ж ведаюць, што такое Беларусь, што такое тэрыторыя Беларусі. Важнейшая стратэгічная тэрыторыя. Калі яе захапілі, все, да, і Польшча, і Прыбалтыка, і Украіна, яны, як кажуць, палякі на цалёўніку. Поўная цішыня. Так вот, пока рассказываючы про тое, што вы чулі, і тое, што вы бачылі, вот этих грушыных, якія развеивали в облаке радиоактивные над Беларусью, над белорусским народом, и казали, если бы мы это не сделали, так погибли миллионы людей, потому что там люди, а тут не люди. Тая психология. Тая самая. И это, кажут, яны пристойные люди, поглядите, с медалями, адукацию мая. Мыслить, может быть, философию читая. Но это варвар, это дикарь, это сатана. У іх не гуманітарнае мысленне. У іх няма ні эмпатыі, нічога. Это варвары. І вот што робіцца зараз у нас. Вот вам працяг Чарнобыля. І я ўжо выступаў у Гданьску, і мы абмяркоўвалі гэта сярод сяброў беларускай Рады бяспекі, звязаныя з полком Калінаўскага, што нацыя павінна выжыць у любых умовах. У любых умовах нам трэба выжыць. Вот вы бачылі
эту борьбу за Чернобыль, когда был Советский Союз. И были вот эти люди, которые читали газеты, там хихикали. Это вельми добре показано было в зале. Вы бачили, як они себя повозят. Что это за публика была? Да плевать им на этот народ, на все, что вы там говорите. Это страшные циники. Так вот, гэта ўсё тады было настолькі злавесным, настолькі цяжкім. І тым не менш мы змагаліся тады. Група людзей, як я іх называю 300 спартанцаў. І перамаглі. І незалежнасць, і сцяг, і герб, і мову, ўсё адбілі. Вот у іх жа, вот у іх, вот гэтай. Вот. Таму неважна, колькі іх. Неважна, колькі іх. Быў такі рыцар у нас, Давыд Градзенскі, жыў у 12 стагоддзі. Ён ваяваў з немцамі. І калі ён ішоў на немцаў, ён ім эпісталу пісаў: «Нас мала, літасці не чакайце». От дэвіз быў. І ён перамагаў. Вот. Таму, можа быць, у некаторых узнікне пессімістычны настрой, што як было цяжка, як не можам быць народам ахвярай. Мы павінны становіцца народам, які сябе ўратуе, які пераможа ворага. Толькі тады мы можам. Не можам быць народам ахвярам, бо ахвяра патрабуе, каб нехта нам нешта зрабіў, нас шкадаваў. Яны не шкадуюць нас. Вы ж бачылі. І бачыце цяпер. І таму нема такой сітуацыі, у якой нельга змагацца за жыццё, за праўду і за перамогу. Што б там ні было, трэба змагацца. Трэба мець дух, і гісторыя паказвае ў гэтым. Таму мы разглядаем нават такую сітуацыю, я тут паўтару яе. Допустим, здарыцца ядерная вайна. Беларусь накрыюць, знішчаць усю. Што рабіць? Ложиться ў труну і паміраць? Хто жывы астаўся? Вот хто астаўся жывы, павінен адрадзіць нацыю і краіну пасля ядзернай вайны. І да гэтага трэба быць гатовымі. Усіх не знішчаць, нешта застанецца. І дактрына павінна быць. Нас за мяжой 2 мільёны беларусаў. Дактрына павінна быць такая, што краіна, накрыта ядзернымі бомбамі, яна застаецца, захоўваецца свой суверэнітэт. Яна захоўвае суб'ектнасць. Тыя людзі, якія там застануцца, а некаторыя застануцца, гэта няма сумнення. Яны будуць тым растком, яны маюць права на тую зямлю. Не даць потым варварам расцягаць нашу тэрыторыю і знішчыць. І тут трэба будзе нам тады, калі такое здарыцца, гуртавацца, ствараць свае арганізацыі і вярнуцца на гэтую ядзерную зямлю пазней. Альбо нават і не пазней, таму што, паўтараю, радыяцыя пасля атамнай бомбардыроўкі, не такая, як пасля ўзрыву атамнай электрастанцыі. Некія участкі застануцца. Вот. І для вас, можа, это здаецца фантастычным, што я нешта гавару такое незвычайнае. Але 2 гады таму, 1,5 гады таму, хто вас думаў, што пачнецца з Украінай і што будзе? Хто? Амаль ніхто, напэўна. Амаль ніхто. Так. І вось бачыце, што адбываецца? І якая ідзе вайна. І украінцы не народ, і языка такого нет, і іх трэба уничтожыць, і гэтак далей. І паглядзіце, што адбываецца. Вот это фантастика, калі б это, я про это гаварыў ще ў 2014 годзе, што так будзе. І нават у 96-м. Все это ёсць, можете паглядзець у інтэрнэце. Мой выступ за 96 год. Будзе удар па Кіевічам, тому што я ведаю, што такое Россия. Я гісторык, я палітык, я знаю, што логіка іх прывядзе толькі да гэтага. І пакуль Мордар не будзе знішчаны, от была магчымасць, яшчэ яна ёсць, да гэтага часу будзе пагроза ўсяму чалавецтву.
Так вот, тое, што я кажу, вы можете ўспрымаць это нейкімі страхамі, нейкай фантазіяй, ўсё, але ў любой сітуацыі павінен быць варыянт. І вот зараз, паўтараю, увод ядзернай чужой краіны, ядзернай зброі на тэрыторыю Беларусі, ён пагражае, узнікае магчымасць знішчэння нашай нацыі ў ядзернай вайне. Такая магчымасць узнікае. І не слухайце усякіх аналітыкаў, якія вам будуць расказваць, што там это блеф, ён там становіцца ў позу, некого хоча спалохаць. Это ніякі не блеф. Это сур'ёзная справа. Каб это быў блеф, гэтага не гаварылі, не ўвозілі б сюды зброю. Вот. Таму, як бы тут ні было, але варыянты павінны быць усе на нашае выратаванне і на прадаўжэнне жыцця нашай нацыі і нашай краіны. Я думаю, што гэты пануры варыянт, які я вам сказаў, это, кажуць, плод фантазіі, якая не ажыццёвіцца. Дай Божа. Але калі мы будзем да гэтага не гатовыя, значыць, будзе вельмі дрэнна. Таму гатовыя павінны быць да ўсяго. Вось. Ну, бачыце, што гэта не працяг нацыі, это ворагі нацыі. 2 мільёны беларусаў за мяжой. Я пра гэта гавару. Таму што там, конечно, вельмі цяжка, але мы павінны, мы вот тут сабраліся, гаворым, нас тут амаль 100 000 у Польшчы, але тут только прысутнічае, можа, не знаю, 80 чалавек. А перед нами стаяць гэтыя задачы. Наша культура, наша мова. Мы ў вольнай краіне. Там не было беларускіх школ. Там нас абзывалі ўсяляк, нацыяналістамі, ўсё. Тут жа ёсць магчымасць. Тут жа ніхто нікога не прымушае. Калі ласка, вспомніце, што мы беларусы, наша мова беларуская, што мы вялікі народ, што ёсць у нас вялікая гісторыя. Давайце працаваць на сябе. Вот. Тым часам, што ідзе вайна, каб это не было вайны, это пытанне, як уладкавацца ў гэтай краіне. Але это ідзе вайна такая, што і тут можа яна ўзнікнуць. Вот. Таму Пуцін гэта абяцае, але справа не ў тым. Справа ў тым, што я гавару пра варыянт, які павінен быць у нашай стратэгіі. Мы гаварылі многія варыянты, і яны павінны былі быць у нас распрацаваныя. Гісторыя паказала, што яны патрэбныя. Але вот такога варыянта, пра які я вам сказаў, яшчэ не было, таму што гэта свежая інфармацыя. Толькі месяц таму мы даведаліся, што ўводзіцца ядзерная зброя. І мы павінны думаць. Самы, як кажуць, апошні варыянт. Першы варыянт – это не дапусціць яе ў воду, звяртанне да міжнароднай супольнасці, там пратэсты і так далей. 29-го, в суботу, у 16 гадзін перад пасольствам Злучаных Штатаў Амерыкі будзе чарнобыльскі мітынг. Мы это арганізоўваем. Звяртанне да Амерыкі, каб Амерыка звярнула ўвагу, дапамагла Беларусі, дэакупацыя, недапушчэнне ядзернай зброі, это ў магчымасці міжнароднай супольнасці. Усё можна рабіць, трэба пачаць. Але пачнуць толькі тады, калі будзе нехта патрабаваць. Бо калі поўнае манчанне, дык чого не будуць нашымі інтарэсамі займацца. Мы павінны сігналізаваць пра гэта і весь час пра гэта казаць, што мы ёсць, у нас апазіцыя такая, выконвайце міжнароднае заканадаўства, дапамажыце нам, скажем, мы ж дэмакратыю таксама хочам будаваць, давайце. І вот тады трэба ж нешта адказваць на гэта. Калі мы маўчым, значыць, все. Значыць, ніхто за нас рабіць не будзе. Таму прыходзьце 29-го на чарнобыльскі мітынг. От тыя ідэі, якія я хацеў вам выкласці, паказаць гэтую гісторыю, як яна развівалася. І паўтараю, Чарнобыль прадаўжаецца. Ён мадыфіцыруецца у ядзернае ўзбраенне, у магчымасць ядзернай вайны і магчымасць знішчэння нашай нацыі. А пачалося з Чарнобыля.
вот это ядерный геноцид пачаўся з Чарнобыля. І ён працягваецца. І таму трэба нам ведаць нашу гісторыю, трэба ведаць, як што пачалося, што адбываецца, і як сябе ратаваць, і як змагацца, і пазбавіцца пачуцця ахвяры. Тады пераможам. Жыве Беларусь, калі ёсць пытанне, задавайце. У Гомеля быў гарсавет, створаны дэмакратамі. Вот. Так што якраз Гомель меў дэмакратычную... Так. Так. У Гомелі было, з Гомеля выйшло 700 чалавек на чарнобыльскі шлях. І ішлі, так, іх там хапалі, міліцыя і так далей. Гомель быў вельмі актыўны, таму што там побач, там была пагроза. Усім гэта трэба аддаць належнае. Вось. Пытанняў больш няма? Ці ёсць яшчэ? Што? Ну, таму што не атрымалася, таму што гэтыя людзі, якія кіравалі БССР, яны не былі ў гэтым зацікаўлены, нічого не ведалі. Это не тыя людзі, якія жылі дзяржаўнымі нацыянальнымі інтарэсамі. Это былі людзі, якія выконвалі указанні Масквы. Яны не былі палітыкамі, не праводзілі ўласнай палітыкі, не ажыццяўлялі нейкіх дзяржаўных інтарэсаў, абсалютна. Вот. Калі б это было дзе-небудзь у Латвіі, скажем, ці ў Літве, паговорыць з Бразаўскасам, напэўна, не паднялі б это пытанне, таму што эстонцы, адкуль пайшоў народныя фронты? З Эстоніі. І ініцыятарамі народных фронтоў былі эстонскія камуністы, дарэчы. Таму што пагроза была Эстоніі растварыцца ў гэтым усім. Вот. Таму гэтыя людзі, якія мелі партыйныя білеты, думалі нацыянальнымі катэгорыямі, думалі пра свой народ, пра сваю дзяржаву, яны маглі прымаць рашэнні. Тыя, што былі ў нас, это былі халуі, якія прадалі ўсё, пачынаючы ад мовы і канчаючы эканомікай і ўсім. Вот. Таму гэтыя людзі не маглі нічога вырашыць. Я вам казаў, што я гаварыў з імі, ён нават не разумеў, пра што я яму гавару. А гэты Арлоў Смаленскі, Расія з Беларуда, ён пачытаў беларускую гісторыю, ён ведаў, в прынцыпе, вот з такімі людзьмі. І гэта выпадак, это быў 1 год. Вот пакуль Ельцін яшчэ толькі, кажуць, у пер'я не ўвайшоў, пакуль это вот так было, ўсё можна было вырашыць. Ён казаў, берите суверэнітэта, колькі хаціце. Памятаеце яго фразу? Праз год ён уже такога не казаў. У 95-м ужо канцэпцыя выйшла імперская, абсалютна, яна была сакрэтная пры Ельцине, я чытаў гэты сакрэт, ведаю, вот, дзе канкрэтна было распісана, як праз спорт, праз культуру, расійскі ўплыў павінен павялічыцца на Ўкраіне, у Беларусі і так далей. Ужо тады было, вот, прайшло некалькі гадоў. Прайшло некалькі гадоў, яны пачалі чеченскую вайну. Чечня по Конституції, яны прынялі Конституцію, прагаласавалі, яны мелі суверэнітэт. Ну, это маленькая краіна, напалі. І другія войны. Таму гэта быў перыяд. І ў 91-м годзе, калі удалося вырваць незалежнасць, вырашаў 1 дзень нават. Это вот час, калі яны просто былі заняты сабой. І трэба было, каб былі адпаведныя людзі на адпаведным месцы у адпаведны час. І шчасце Беларусі, што такія людзі былі. І мы маем незалежнасць. Вот. Таму з Смаленскам такая гісторыя. Гэта, як кажуць, не пасеньку шапка, не для гэтых людзей было вырашаць такія пытанні. А ў прынцыпе, тады, вот на працягу, можа, паўгода, гэта пытанне было можна вырашыць. Ну, можа, не так, як я тлумачыў, але ў прынцыпе можна было вырашыць. Калі ласка. Удар ядзерны будзе па той тэрыторыі, з якой быў нанесены удар.
з тэрыторыі Беларусі, калі будзе нанесены ядзерны удар, то па ёй жа будзе адказ. Не, так это вядома, але я кажу, першы удар яны ж нанесуць, Москва, Путін. І куды гэтыя ракеты нацеленыя? На заходнія краіны? Ці будзе удар по Украіне? Як вам здаецца? Гэта толькі Пуціну вядома, а тактычную зброю можна настроіць вельмі хутка у любым накірунку. Так, Шушкевіч складаная фігура, і я б так яго не называў. Вот. Ён сам пра сябе напісаў, Шушкевіч. Ён напісаў, што яго бацька быў у ГУЛАГу. То ўсім вядома. У той час, калі бацька быў у ГУЛАГу, ён паступіў у універсітэт. Сыны ворагаў народа пры Сталіне ў універсітэт не паступалі. Ён паступіў. Не задаём пытанняў. Хаця, як кажуць, вядома, што там здарылася. Далей ён асабіста пісаў у сваіх успамінах, і ў газеце «Звесце», я помню, што свае 2 дысертацыі ён абараняў у КГБ. Першая дысертацыя кандыдацкая была па заказу КГБ, аб падслухоўваючых там устройствах і так далей, і доктарская была таксама закрытая ў сістэме КГБ. Я не знаю других людзей, якія абаранялі б дысертацыю ў КГБ. Станіслав Станіславович гэта сам напісаў. І тут ёсць такая псіхалагічны такі момант, калі чалавек сам пра сябе піша, ну, пачыталі, і неяк людзі не задумаюцца. Каб это было маўчанне, потым журналісты раскрылі, от яно што, быў бы скандал. Вот. Таму Станіслав Станіславович фігура складаная. Вот. З аднаго боку ён быў, як я ўяўляю, на кручку ў гэтай арганізацыі. Ён сведамы беларус, культурны чалавек, но сарвацца з кручка не мог. Вот. І таму часам яму прыходзілася рабіць такія заявы і рабіць такія рэчы, якія, ну, незразумелыя былі для многіх, хто гэтага не ведаў. Вот тут вы можете купіць кніжку «Сесія незалежнасці». І там, это дакумент, я ўжо гаварыў, і там вы убачыце, што да апошняга часу, да апошняй секунды ён быў супраць незалежнасці. Таму што ён падтрымліваў Гарбачова, гароўскі працэс. Каб Беларусь была ў стане Савецкага Саюза, а Саюз каб быў бы канфедэрацыя, ну, як Гарбачоў прапанаваў. Ён на гэтым стаяў. Вот. Ну так, але з другого боку гэта быў інтэлігентны чалавек. Ён быў сведамы беларус. Ён дапамог у Верхоўным Савеце, ён сапраўды дапамог вяртанню сімволікі. Ён тут шчыра выступаў за гэта. З другого боку, ён адна з галоўных фігур, якія ўгробілі рэферэндум 92-го года. Мы б не мелі б ні Лукашэнкі, нічога. Мы былі б нармальнай еўрапейскай краінай. І Станіслав Станіславович сыграў галоўную ролю у гробленні гэтага рэферэндуму. Это быў паваротны этап. Вот. Чалавек не мог супрацьстаяць тым, хто трымаў на кручку. А з другого боку, чалавек інтэлігентны, беларус, стараўся нешта зрабіць. Это, я вам скажу, гэта, ну, асоба эпохі. Другі быў чалавек, вы пра Кебіча сказалі. Так вот, пра Станіслава Станіславовича мы больш-менш ведалі яго, так сказаць, праблемы. І, ну, разумелі, што, кажуць, ён можа выкінуць любы фардзіболь. А вот пра Кебіча, шчыра кажам, ніхто з нас не ведаў, што ён афіцер КГБ. Ну, ніхто. І я не ведаў этого. І стараліся неяк з ім то-то, давалі якія прапановы, ну, а ён такі быў чалавек, значыць, даволі камунікабельны. Вот. А потым ён сам у сваіх мемуарах напісаў падрабязна, як яго вербавалі, які ён функцыі рабіў, будучы ўжо прэм'ерам, што ён выконаў, і што ў яго нават
у шафе висіць мундзір там подполковника ці чаго з правом ношення. Разумеете, это значит, что он высоко котировался. Вот это Кебіч, оказывается. И все становится на месте. Чему он с Лукашенком супрацоўнічаў, разом шли, так сказать, как не пустить Народный фронт. Чему он за увядзенне русского рубля, чему он, каб злучиться з Россией. Все. И тогда все становится на месте. И вот один раз мы, кажуть, не зразумели. Я шчыра кажу, я не думал, что Кебіч офицер КГБ. Но он сам написал это тут. Ему приходится верить, раз сам написал. Ну, вот такая история. Так что это разные довольно люди. Ну, и вот, как кажуть, Станіслав Станіславович трапіў у такую ситуацию, когда от него залежали важные исторические решения, и он не смог их принять, будучи залежным. Вот. И он не был переконаным ворогом там, Беларуси. Не, он не знал, что робить. Вот. Памятаете, у 9-м, здаецца, годзе ён написал, что, да, в интервью «Радио Свобода», что вот такие порушения правов человека Лукашенко робіць усё. Трэба звярнуцца до России, каб Россия вела российские войски в Беларусь. Это же написано. Ну, вот такие вот глупости человек вот говорил, просто, ну, теперь уже увели. Вот. Тому это складаная фигура. Вось, і адным, як кажуць, адной масцю яе не характарызуеш. Трэба, кажуць, адносіцца, ну, аналітычна да яе. Але ж паглядзіце, якая арганізацыя разумная ФСБ, КГБ, калі яны зрабілі ставку на Лукашенку і у тыя гады і не памыліліся. Ну, не памыліліся. Справа в том, что мы ведали, кто такие Лукашенко. Вот. И то, что яны зрабілі ставку на Лукашенку, то справа не ў тым, што яны не памыліліся. Справа ў тым, што ўся сіла і эканамічная, і палітычная была ў іх, у тым ліку і ўнутры Рэспублікі Беларусі. Той же Кебіч, вот, і той же Данілаў Геннадзій, які узначальваў так званы структуру, якую стварылі антыканстытуцыйную. Іх было шмат. І калі яны выставілі гэтую вот асобу, то ўсе былі і прапагандысцкія, і фінансавыя сродкі кінуты на гэта. Потым разлічана было дакладна стан грамадства, паколькі не было тавараў, быў эканамічны крызіс, людзі жылі вельмі дрэнна, успаміналі, што пры саветах жылося лепш. Вот. А пропаганда говорила так это ж вот демократы все сделали. А какая там демократия? Влада ж была коммунистичная. Вот. Ну, але людям вот, ясно одно, что при Советском Союзе было крыху лепей. Вот. А теперь были некие товары, теперь горы. Значит, кто виноваты? Демократы. Вот. А улада осталася тая самая. Той же Кебіч, тое міністэрства, все тое самае. Але людзі ўжо не в стане аналізаваць. Яны, як кажуць, па выніку. Гэта ўсё дакладна было разлічана. Вот, знайшлі адпаведнага чалавека, далі адпаведныя сродкі, адпаведную прапаганду. Ўсё ж было ў іх. Все сродкі масавай інфармацыі былі ў іх. І фінансавае ўсё. І таму там, кажуць, было практычна безнадзейна. Нават калі б яны не набралі некую там колькасць галасоў, яны сфальсіфікавалі б. Это быў такі стан. І ў Верховным Савеце некалькі год ішла барацьба. Мы стваралі новую канстытуцыю, барацьба была вось якая. Павінна быць парламенцкая рэспубліка. Камуністы ставілі заданне, щоб прэзідэнты быў. Калі будзе прэзідэнцкая рэспубліка, абавязкова страцім незалежнасць. Можете не сумнявацца в этом. Таму што Москва элементарна паставіць свайго чалавека. Элементарна немагчыма будзе. У яе ўсе сродкі, уся ўлада, ўсё, яны это зробяць. І маючы свайго чалавека, яны абавязкова, нават калі яму не хапае паўнамоцтвам, яны правядуць, што будуць, альбо пераварот дзяржаўны зробяць. Ну, Лукашенко зрабіў дзяржаўны пераворот на 6-м годзе. Вот. І будзе вот тая палітыка, якая пачалася. Таму мы это бачылі яшчэ ў 90-х годах і былі супраць прэзідэнцкай рэспублікі. Таму яны ўвялі, таму што это было зразумела. Яны ўжо
што любы ці Кебіч, яны ставілі на Кебіча ці на Лукашенко, але ў рэальнасці трэба было такого, як Лукашенко. Таму што гэта чалавек, які псіхічна нераўнаважаны. Тыя людзі, у якіх ёсць псіхічныя нейкія параноя, допустим, ці што, яны здольны канцэнтраваць свае ідэі фікс і ісці до канца. Нармальны чалавек, ён робіць аналіз і бачыць, што гэта не трэба рабіць. А варыянт, ён пойдзе до канца і дасягне. І дасягне. От такі быў Ленін, калі ласка. Нерон з гісторыі, скажем, ты імператор. Нават фюрер таксама. Це ж пастаўленыя ідэі абсалютна ненармальныя. Знішчыць цэлыя нацыі, перабудаваць чалавецтва. Знішчыць габрэяў, знішчыць цыганоў, потым арабы, беларусаў, Борман жа, там, все. Это ідэя вар'ята, а яны іх ажыццяўлялі. Зрабілі сістэму тых самых лагераў, яны іх ажыццяўлялі, газавыя печы. Нармальнаму чалавеку, калі прыйшло б это ў галаву, ён бы это адкінуў, таму што, па-першае, навошта это, па-другое, это злачынства, па-трэцяе, это нежыццявіма, а вар'ят это зробіць. Так вот, стаўка на такого паўвар'ята, яны цудоўна ведалі, это ж іх чалавек, это ж быў агент, яго прозвішча агентурнае было вядома, валет цяпер нават раскрылі. Яны ж ведалі, хто это такі, ведалі яго ўсю паднаготную, яго хваробу, ён быў камісаваны з войска па адпаведнаму артыкулу, мазаічная псіхапатыя. Яны ж гэта ведалі. Такія людзі вельмі добраўпраўляемыя, таму што яны падлягаюць унушэнню, іх можна запалохаць, іх можна, як кажуць, накіраваць куды. Вот Масква такімі і кіравала. Таму яны зрабілі ідэальны варыянт для знішчэння беларускага народа. Пралічыліся толькі ў адным, што ў яго мазгах ідэя фікс стала трыманне за ўладу. І вот тут увесь канфлікт, і паміж Путіним і ўсім. Яны хочуць адно, а ён все равно за власць. Вот очень справа. И вот тут узник их, не знали, что з ім рабіць. А ён такі зваротлівы, улада любым чынам. І нарэшце рашылі яго замяніць, падрыхтавалі бабарыку, ўсё это, і тут праваліліся. Это ўжо другая гісторыя. Безумоўна, бо канфлікт быў паміж Лукашэнкам і Пуціным, паміж Лукашэнкам і беларускім народам, трайны канфлікт. Таму натуральна, што. Так што вы пытанне задалі правільна. Я вам на яго адказаў. Я думаю, бальшыні ў зале гэта ўсё вядома, зразумела. Але я павінен адказваць чалавеку, які задаў пытанне. Так што я вам адказаў. Мне прыслалі запіску, што час выйшаў. Яшчэ адно пытанне і закрываемся. Калі ласка. Мы нічога не можам рабіць. Мы можам толькі характарызаваць і прааналізаваць. Яны недасягальныя. Пакуль што яны недасягальныя. Лукашенко іх засадзіў у турму, вот яны там сядзяць. Калі абваліцца Расія, абваліцца ўся эта справа, тады будзем і рабіць. А цяпер это бесполезно, што гаварыць. Добра.